Добрай раніцы вам, мае шаноўныя. Так, як заўсёды. Гук праверыўся аўтаматычна, як толькі мы зайшлі на сваю трансляцыю, каб паглядзець, ці ўсё пайшло. І яно працуе як належыць. Так, мы з вами сёння будзем працягваць, бо мы з вами знаходзімся, дайце узгадаю. Дзе гэта мы? На таямнічым возеры, вось дзе мы. У нас тут ні халяры няма па ежы. Так, як вы б зараз заўважылі, што ў нас засталося зусім мала. Рагозу у кішэнях. Так, мы адпачуўшы, або гадзінку паспалі, так. Вывучаюся, трэба праверыць усё зараз. Вугаля ў кішэнях няма, кніжку мы ўзялі, каб пачытаць. Антыбіётыкі можна было б скінуць. Насамрэч, гэта нам трэба, каб рабіць сабе абязбольваючае, болеспаталяльнае. Так, вады не так ужо і шмат. Паходнікаў пакуль што на пераход нам хопіць. Што ў нас па стану? Так, гэта добра, што ў нас з сабою ёсць. Каменьчык у нас з сабою ёсць, каб патачыць, загострваць наш топор, секіру, вывучаюся, і нож. Ну і адпаведна у нас ёсць ножовка, яка 81. То бок варта нам ісці туды. Калі спатрэбіцца гарбата гарачая, тому гэта ўсё з сабою возьмем. Так, лук на сотку. Гэта стрэлы у нас на паляванні на малых. Ліхтар, вядома, каб прайсці праз пячоры. І ўсё, па сутнасці, мы гатовыя. Гэта мы цягнем з сабою металабрухт. Нам патрэбна з сабою металабрухт. Вось гэта пытаннішка, вядома. Так, чуллівасць змяняем. Што па... Ага, сярэдзіна дня. Сярэдзіна дня у нас. Добра. Робім наступнае. Так, нам трэба вось сюды трапіць. Вядома, што мы зараз знаходзімся вось тут. Чаму мы ідзем на чорны камень? Бо ў нас няма спальніку. Там ён гарантавана ёсць. Нам прыйдзецца з загадкавага возера пайсці ва ўцешную даліну. А гэта ў нас пераход праз гэс. Так. Праз гэс, і там мы выходзім, і там мы ідзем. Добра. Потым нам трэба, ведаеце, што? Ага. Нам па дарозе яшчэ трэба шукаць жа ежу, бо ва ўцешнай даліне, і мне падаецца, нічога не пакідаў. Я ўсё гэта цягнуў сюды. Зараз я пагляджу на мапу даліны, так. Дзе ты, вось ты? Так. Так, мы выйдзем з пячоры, якая знаходзіцца непадалёк ад возера. Дарэчы, на возера было б таксама добра схадзіць, але гэта ўжо іншым разам, мне падаецца. Так, можна будзе прайсці. Трэба знайсці выйсце да чорнага каменя, бо я памятаю, што ён быў, мне падаецца. Узбярэжная шаша, закінутая шахта. Бачу у ваўчыную гару, так. І гэта ў нас на Мілтон. Я разумею, выйсце ёсць, так. Праз доўгі паварот. Так і ёсць. То бок, такім чынам нам ісці трэба будзе ажно праз ваўчыную гару. Так, а ваўчыная гара, дарэчы. Давайте-ка мы паглядзім, адкуль можна трапіць. Трапіць у чорны камень. Так, ваўчыная гара. Не, ўсё ж таки пераход павінен быць у сцежнай даліны. Праз перавал. О, усё. Вот то бок праз доўгі гэты паварот. Усё, я зразумеў. Так, ну што, спальніку няма, значыцца мы будзем, калі што, начаваць у... Да дзе мы там будзем начаваць? Слухайце, у пераходнай там, мне падаецца,
пячоры маецца на ўвазе, там не было. Адзін возьмем хаця б адзін вугаль. Так, возьмем, колькі у нас 27, не так уже шмат насамрэч. Зусім не шмат. Зараз металабрухт скінем на варштаце. Інструменты мы з сабою не пацягнем. Так, кару мы можам сабе прыгатаваць, але будзем гатаваць гэтае, калі будзе такая магчымасць. Нам нельга губляць зараз час. Все, хадзім. Гэтыя каменьчыкі, якія мы пакінулі тут. Што у нас, дарэчы? Ветрыска нейкая маецца. Вогнішча не распаліць. Вось, 14 стрэл у нас ёсць. Павінна быць няблага. Дарэчы, няблага было б заваліць алені, слухайце. Калі б гэта атрымалася, то было б выдатна. Увогуле нам трэба зараз будзе, калі вось так ісці, то забіваць усё, што можна, каб сабе здабываць скур, бо адзежа ў нас вельмі кволая. Вось, з такіх добрых рэчаў у нас толькі капялюш, мне падаецца. З трусінай скуры. Што не вельмі мяне задавальняе, бо гэтага зусім не шмат, гэтага зусім бракуе цяпла. Нам трэба футра зрабіць, медвежае. Добра было б з аленей скуры зрабіць, яшчэ боты і нагавіцы. Ну, мяркую, вы ўсё разумееце і так. Гэта пачатак шляху. Тосць яны тут стакнуліся так. Цікава. А вось, ну вядома, збіраць усё вось гэтае. А вось адтуль яны равуць. Так, ну што, воўк ёсць тут? Ёсць трус? Не, курпік. Ці забіць яго? Так. Ой, нідэры няма іншай зброі. Там наперадзе, мне падаецца, будзе яшчэ. Дзе ён тут у гэтую траву засеў, сабака? А, паляцеў. Я яго не пабачыў, і ён мяне пабачыў. Ну і воўк, вядома. Как тебе трасца? Іх два. Ты паглядзі, як мне пашанцавала. Зараз бы забіў бы курпіка, і вядома, што гэтыя два на мяне б кінуліся. На дворе кепская. Так, давайте-ка. Каб іх не злаваць, спрабуем іх абысці. Яшчэ трэба глядзець за тым, каб сытасць была на поўніцу. Собака, колькі ж яна калорый расходуе штодзень? Ось гэтыя двое. Два сябры. Так, ідзем, малая. Гляжу, што ўжо снег збіраецца. Нейкая завіруха пачнецца, падаецца.
Гэтых двоих мы абышлі, добра. Спускацца недзе тут, я памятаю, што апошні раз мы тут спускаліся. Даволі мы даўно ідзем па гэтаму схілу. Гэта кепска, калі што. Трэба сесці. Ну давай, знікай ужо. О. Так, добра. Тут мы выйдзем да вагончыкаў. Што тут уже ніякай кары няма, бо мы збіралі апошні раз, калі тут былі. А былі мы тут зусім недавно, мне падаецца. Так, каменьчыкаў, каб трусікаў забіваць. Так, бачу чорную пляму там уже. Глядите, рагоз. Я не увесь собрал. Рагоз тут. Ці ён згенераваўся. Вецер падымаецца, зразумела, але нам ежа зараз вельмі патрэбная. Та ты хлосіш, дзяўчына, і не такое мы ўжо вытрывалі. Sure I can carry much more. Там курпікі чую квохчуць. Ходим. Бярозкі дзве. Ну, сюды хадзі. Мы ўвогуле гэты, так бы мовіць, рукаў не чапалі. Хаця вось. Куди ти йдеш? Так, ёсть. Выдатно. Як на мой погляд. Так, Де? Ось тут. Ну, хотя б себе мяско возьмем. З гэтага курпіка. Зараз пакуль тут выкладу, каб на мяне не агрыліся ніякія ваўкі, ні штосьці падобнае.
Так, а прыгатаваць мы можам на самой грэс непасрэдна яго. Так, там у нас стаіць. Адзінае, што запалку вытрачаць, такое сабе вядома. Так, з рагозам усё. Хадзім возьмем. Дарэчы, там была не бярозка, там быў клён. Дзве штукі. То бок яшчэ лепш, бо бярозка мне даволі шмат там ляжыць. Все, давай, Курпик, где ты? Мой маленечки. Довольно шмат хп згубили. Как тебе трасса взяла, ага. Просто тае гэтае хп. Як снег на патэльні. Занадта хутка, як на мой погляд. Ну что, ты идешь до меня? А, я на отворотный бок иди. А я на текстурах ці что это? Давай, давай, хутчэй. Ваўчына. Куды ён правальваецца? Ён не рэагуе на Курпіка. Вось табе раз. Вось табе раз. Вось гэта навіна. Ой, дзякуй за фолоу. Карыснае дзеянне. Прышпільна. Вітаначкі, вітаю на канале Карыснае дзеянне. Вы бачылі? Я яму кінуў Курпіка, ён ігнаруе. Аей-ваей. Што за ваўкі пайшлі, а? Паскудства. Так, нам трэба хавацца ўжо, недзе грэцца. Паколькі гэтая паскуда ў нас адціснула Курпіка, нам трэба ісці да вагончыка. Спачатку. Так, неблага было па вады. Неяк сабе ўзяць. Замерзла рыбалова. Што за... Яна ў нас прачытаная хіба што. Дзе? Так, яна ў паліва трапіла. Гэта яшчэ можна выкарыстаць, а гэта ўжо не. А тут што мы пакінулі? Ну, на табе яшчэ вось гэта. Так.
пустая шафа. Каб тебе. Что это отбывается? Так. Что мы маем? Мы маем троху дроу. Так, лишних мне подается. Тры галінкі гэтыя мне хопіць, калі што. Па дню, ага. Трэба класціся, уладкоўвацца тут спаць ці ісці ўначы, дарэчы. Ісці ўначы ёсць сэнс у гэтым. Насамрэч. Так, калі што запалку выкарыстаем сабе вады напарыць непасрэдна ў пячоры. Я вось толькі не памятаю, ці... Там паходнікам будзем карыстацца ўначы, калі будзем праходзіць. Але вось я не памятаю, ці ў пячоры ёсць ложак. Ложак, які мы можам выкарыстоўваць, дзе мы можам легчы спаць. Бо мы, адпачыўшы, надта моцна. Нам варта ісці. Прайсці праз гэс, прайсці далей туды. Шкада, што з-за ветру у нас паходнік не запаліць ніяк. Вітанышкі, old school, вітанышкі табе таксама. Вось, таму. Як ужо-небудзь. А, я сюды бочку... А не, вось яна, гэтая бочка. Адзінае, што не запаліцца, праўда, толькі драўлянымі запалкамі можна скарыстацца. Што па ліхтары? Давайте з'ем зноў курагос. Каб мець бонус, уп'ем вады. Ну і мне падаецца, што варта ісці. Это туалет. Там кабінеты. Там нейкае лайно. Вось туды. Всё, крацей, лепей скінуць. Бо я не памятаю гэтых калідораў. Тут мы згасім. Так, а выйсце вонкі праз дзверы, падаецца, было. Так. Ходим, тут пусты ён. Ой, холера ясная. Надворье просто... Это мы лутали. Все пустое. Так. Ну мы змерзнем, вядома, згубім ще ХП, пакуль дойдем до той пячоры. Too cold to think. Так, где тут волк бодяжный? Вон там далеко. Подбежим краху, как меньше мерзнуть.
стомленасць нам гэтая не моцна зашкодзіць. Куды кіруюся? На чорны камень. У нас няма спальніку, слухай, ужо 5-й стрым, бачыш. Дзе? Мы яшчэ спальнік не знайшлі. Закрафцілі на мінулым стрыме ўсё, што неабходна, там лук, стрэлы, нож, сякеру. А вось спальніку няма. Таму ідзем лутаць. Па сутнасці мы ідзем лутаць, таму што ножоўку мы знайшлі. Нам трэба зараз толькі футра сабе здабываць, скуру, каб рабіць усю адзежу неабходную, і спальнік, вядома, знайсці, каб ім карыстацца, бо мы мядзвежа рабіць гэта ў апошнюю чаргу, а каб мець магчымасць лутаць попельны каньён, то трэба мець з сабой спальнік 100%. Вось, нават ваўчыную гэтую гару, калі ісці туды лутацца, а мы туды пойдзем лутацца адразу пасля чорнага каменю, то ў такім выпадку там таксама спальнік вельмі патрэбны. Вось, так што такі план. Мы ідзем спачатку, похер. Я ўжо прыябаў гэты сытнасць сваю. Дарэчы, глядзіце, хто ў нас тут. 2 трусы. Мы ў пячоры іх сабе прыгатуем. Ты, дзяўчына, спаць ужо захацела, нішто сабе. Піу! Малы, ты дзе? Так, усё. О, глядзіце, тут яшчэ рагоз ёсць. Ось, так што галоўная мэта залутаць чорны камень, знайсці там спальнік, там ёсць яшчэ пячоры, вугаль, і потым ісці ўжо на ваўчыную гару і попельны каньён. Вось такі план. Лутаць тыя лакацыі. Я не ведаю, правда, што там карыснага будзе зараз нам на попельным каньёне, але так, каб было, як кажуць. О, нішто сабе шыпшына дзе расце. У любым выпадку нам трэба будзе зрабіць дасягненне. Рана ці позна. Картограф ці неяк так яно называецца. Яно тычыцца менавіта замалёўцы ўсіх мапаў. Вугаль, мне падаецца, вугалю тут няма. Вось на гэтых вось участках. Там глыбей, дзе будзе цемрава, вось там будзе вугаль. Так, чакай, куды нам? Так, у левым ці правым боку. Пайшлі па левым. Давай, доставай ліхтар. Ось так, добре, вогнішча будзе знакамітае. Пытанне толькі ў тым, ці ложак ёсць тут, бо я не памятаю. Ці варта будзе ісці ажно да нейкага там хлява ці дадому гэтай старой кабылы. Памятаеце, там была такая жудасная жонка, якая забіла свайго мужа.
Вправо ці влево? Давай вправо. Так, все, гэта мы даследовали. Так. Шкада, што ад ліхтара немагчыма запаліць паходнік. І гэта, бляха, гэта кепска. Так, вось прастора нейкая. Вядома, у наш вогнішча, так. Ложка нема тут. Те. Тут у гэтым закуточку таксама нема. Ух, май! Затое тут олень ляжыць. Затое тут ляжыць олень. А ну, гасім. Так. Не ножовка, а ножом. Давай-ка, збирай. Мы согреемся аккурат. Угу. Так, а что гэта з вантробамі такое, не разумею. Занадто темно стало, правда? I'm not going to be able to carry this load for much longer. Так, ходи сюда. Давайте, каб зрабіць сабе усё ж таки ежы, зробім вось так. Мясо у нас есть, трусы у нас есть, скура оленья у нас есть, все гэта будзе сохнуть. Веталь Коваль, что за гульня? The Long Dark. Ты не ведаешь эту гульню? Серьезно? Выживач. Мы гуляем зараз выживач. Тут есть сюжетка, яна бесплатная. Калі што, можаш сабе схавай гэтае, а тут мы дадамо зараз. Вось, а мы зараз гуляем у выживач. Так, 51, 7 хвілін. Хадзі сюды. У нас ёсць трусы, гэта мы скінем. Гэта мне не патрэбна, так. 8, 10, выдатна. Так, нам трэба яшчэ вантробы зняць з гэтага аленя, каб ён так троху паямо. Поставим воды пол-літра, так. Тут гадзіна ёсць. Ось так, ходи сюда, на камінчик. Так, і давай наступны вось гэты будзе. Одна хвилина расплавлення тільки буде зараз, так. Нам треба зробити наступне. Вантроби. Гэта мы кинем там. Вантроба я маю на увазі, так. 17. Сколько треба? 15 хвилин. Давайте зберем. Даўно гутарыш па-беларуску, да ўсё жыццё. Я просто выхоўваўся ў вёсцы.
Ну, у сэнсе таго, што... У сэнсе таго, што жыў то ў горадзе, то ў берасці, то ў горадні. А так, на ўсё лета ад'язджаў у вёску. На вёсе прыйшлі даровы, як яно, як справа. Усё добра, вырва, дзякуй. А так, каб стала, маецца на ўвазе ў жыцці, то, па сутнасці, толькі так, час ад часу, ды вось вырашыў неяк канал завесці сабе. Не сабе, а ў сэнсе таго, што не было контенту беларускую, які я патрабаваў. Таму па вельмі простай формуле, калі няма, зрабі сам. Таму стрымы беларускую. Вось такая справа. Ну і увогуле уся дзейнасць грамадская вядзецца беларускую, расейскую не размаўляем. А ў жыцці так, у мяне расейская, ангельская, польская, вядома. Бо тут жыву і беларуская. 4. Нават не ведаю, як сказаць табе, што чагосьці больш, чагосьці менш, таму што гэта складана зараз ужо размежаваць неяк. Так, 40 хвілін не, вантробы так. Давай вантробы. Цэлую гадзіну трэба каб скуру зняць з труса. Ды што гэта такое адбываецца, а? 3 хвілінкі, 1 хвілінка, так. Нам трэба дадаць 5. Давай вугаль. Няхай будзе. $34. Добра. Дзе наступны мой? Вось тут ён. Для таго, каб рабіць сам, трэба ведаць мову на добрым узроўні. Та ну! А што значыць? А хто будзе вызначаць добры ўзровень? Распавядзі мне, Ветэль. Якім чынам? Ты хочаш сказаць, што мне трэба сертыфікацыю прайсці нейкую, каб размаўляць на мове сваёй роднай, ці што? Так, 13 хвілін. Тут закіпанне 9 хвілін. Так, давай. Напарыць вады. Сюды. Так, ну яшчэ літр, мне падаецца, гэтага хопіць. Так, мяса ёсць, вады зараз будзе даволі шмат. Мне патрэбна 2 гадзіны, правда? 2 гадзіны. Каб залутаць 2 трусаў, капец просто. Так, сякера не. Вось так. Уручную 40 хвілін. З дапамогаю ножа 40 хвілін. Так, хадзі сюды. 20. Добра, няхай гэтае будзе. Мы зараз дадамо яшчэ вугаль. Сюды вось так 40 хвілін збіраем. А чаму я на гадзіну паказвала? Цікава. Так, чакай, зараз мы вось гэта дачакаемся сюды і яшчэ раз паставім ваду. Паўгадзінкі выдатна, так, і вось гэта далутаем. 40 хвілінак, падаецца, там не павінен я згаладнець да чырвонага, хаця у гэтай гульні ўсё лёгка. Так, да выкіпання гэта мы падымаем. І гэта мы падымаем. Так, усё, можна ісці.
Добрый. Добрый походник у нас. Сюда ходи. Няблага. О, цудоўна. Падыходзім сюды. На скрыжаванне. Нам трэба перад выйсцем усё скінуць. Тут пад'ём, вось ён з левага боку. Усё. Так, ну і спадзяемся, што ў нас на ўсцешнай гэтай даліне, уцешнай даліне, у нас будзе добрае надвор'е, дзе мы дабяжым да нейкага будынку. Так, мы з'яўляемся ў пячоры, з пячоры лепш за ўсё, нам лепш за ўсё ісці ў хату. У хату гэтай цёткі, якая там была. Так, Артурка Морган справіўся бы за 5 секунд. Ну, гэта ж Артурка. Ён увогуле там ідол. Я пра тое няшмат контент на беларускай, бо мала хто ведае мову да добрага ўзроўня. Не, ты не правы, Віталь, яна ж зразумела ўсім беларусам, нават украінцам. Тут тое, што ты кажаш пра мала контенту, гэта звязана з іншай прычынай. Я зразумеў, што ты маеш на ўвазе. Ўсё, дзякуй. Дзякуй, Віталь. Не, я мяркую, што ты памыляешся ў крыніцах гэтай праблемы, што мала контенту на беларускай мове. Тут усё ж такі... кукусічкі, вожык. Вітаю цябе. Яна не зразумела ўсім беларусам? Ну, я не сустракаў такіх олдскул. Комплекс праблемаў, так, варвы, абсалютна. Але крыніца ўсяго гэтага з'яўляецца, на мой асабісты погляд, стаўленне дзяржавы, дзяржаўных органаў і кіраўніцтва Беларусі да мовы роднай. Выключна. Я проста вясковы, я ж кажу, што я ўсё жыццё пражыў у горадзе, але кожнае лета, ўсё лета амаль што праводзіў у вёсцы. То бок, давай так, што я не... выйсце, ўсё. Трэба скідаць увесь наш хармар. Так, з'ядаем мяса. Няма чаго гэта з сабой цягнуць. Так, скора. Усё, у нас нічога не засталося. Мы не смярдзім, я спадзяюся. Заўважылі? Чакай, дзе? Дзе? О, 48. Одно траплянне і 48 адразу. Ах ты, курліска. Гэта ж як? Насірае. Так, нам трэба яшчэ вады пакласці. Одна бутэлька, другая бутэлька. Ось, аленячу скуру сюды, гэта ўсё сюды. Цудоўна, так? Давай, нам гэтага паходніка хопіць, каб спраўдзіць, што там з надвор'ем, дарэчы, каб даведацца. Надвор'е гаўна. Вось што я вам скажу. Наступны распальваем. Так, трэба было, дарэчы, паходнік у мяне ў кішэні ляжыць яшчэ. Бляха, ён мне яшчэ ў твар гэтае ўсё ляціць, разумееце? Так, можам дайсці да вежы. Да вежы. Паспрабаваць. Хаця б паспрабаваць. Бляха-муха, капец. Халадно просто як у моргу. Так, ну нам лепш гэты вугаль усё ж такі цягнуць.
хоць тут і можна будзе распаліць вогнішча. Слухайце, а давайте так і зробім. Нам трэба распаліць вогнішча. Гарбаты зрабіць сабе. Come on, little fire. Come on. Freeze. Контент абмяркоўваюць, ну, ёсць такое, так. Чакайце. Ну, а сагрэцца? Курва, не хапае? Не хапае. Твою мать. Просто. Так, готуем. Давай, бяросту. 12 хвілін. О, глядзіш, ты пачалося. А чаму раней не гралася, дзяўчына? Сцішылася ўсё. Чуеце? Снег падае. Так, что мы можем тут зрабіць? Збіраем ГТ. Зараз паходнікі палупім. Нам трэба дайсці да вышкі. Тридцать 21. До вышки. Не змерзнуць, як малпе. На паўночным полюсе, так. Бо гэта выйдзе нам бокам. Трэба вось так зрабіць. Як яно? 4 хвіліны, 6 хвілін. Добра, зараз мы гэтае пачакаемся. Одна, дзве. Гэта мы зараз возьмем наш... Дзе? Ты дзе? Тэрмас, во. Вось так. Так, ну, паходнік такі сабе. Я толькі заўважу, што гульня на беларускай амаль уся. Я якраз гарбатку п'ю. Малайчына. А тое, што так, яна амаль уся, гэта праўда. Гэта прыемна, так, зразумела. Адпальваем і ідзем. Нам даволі далёка ісці. Да халеры, бляха, тут мінус вялікі, вельмі вялікі мінус. Тэмпература адразу ўніз паляцела. А мы пакуль там, бляха, луталі гэтых аленяў, трусоў. Стаміліся моцна. Сярэдзіна ночы ўсё ж такі. Так. Зараз у войну вучуся, можа, 3 чалавекі ведаюць. Ну, я табе на прыкладзе сваёй жонкі магу распавесці, што яна ніколі не захаплялася беларускую, абсалютна. І ніколі не вывучала, ніколі не шанавала яе такім чынам, каб, ну, гэта была, ведаеш, такая проста вось мова моваў. Родная і адзінае на ўсё жыццё. Вось. І я ўпэўнены, што калі ў яе было запытацца, ці яна добра разумее, ці можа яна іх карыстацца, яна б казала, што не. Нават да апошняга часу. Гэта, мне падаецца, гэта зноўку упіраецца ўсё ў умовы, у якіх праводзіцца апытанне. Насамрэч, з майго досведу прыходзяць людзі ў беларускую суполку тут у Беластоку, не размаўляючы, якія не размаўляюць беларускаю,
Абсалютна, то бок яны праходзяць, яны размаўляюць расейскую. Ну і праз, шчыра кажучы, 2 ўжо сустрэчы абсалютна нармалёва яны пачынаюць размаўляць. Яны проста перастаюць баяцца. Разумееш, што яны штосьці не ведаюць, што яны штосьці не так скажуць. А дзякуй Богу, усе, хто тут знаходзіцца з беларусаў, ніхто не асуджае ніколі. Якое ты слово не выкарыстаеш, усё добра. Усё... Ну і дзе ты? Дзе ты, паскуда, ідзеш? Саграванне скончылася. А, во. Пайшоў вон. Вось. І я ўпэўнены, што калі ў гэтых людзей спытаць перад тым, як яны прыйшлі на сустрэчы гэтыя беларусаў, то яны хутчэй за ўсё таксама адказалі б, што яны не ведаюць, што яны не могуць размаўляць, ну і гэтак далей. Куды мы ідзем? Нічога не бачу. A little sleep right here. Мне падаецца, мне вось сюды трэба ісці, каля гэтага каменьчыка. Тое, што я бачу. Спадзяюся, што я не памыляюся. Калі мы ўжо стомленыя, капец, змерзлыя, капец. Так, а насколькі ты старэй за Мікалая Александровича? Мікалай Александрович гэта хто? Мікалай Статкевич, але я не ведаю, ці ён гэты. Колькі яму гадоў, шчыра кажучы. А, Лукашенко Колька, вось яна што. Ты хз, а колькі яму гадоў? 20? Зараз ужо. Ну, я старэйшы. За яго. Болей, чым у 2 разы. Так, курпікі чую. Ага, значыцца, мы ідзем добра. Бо каля вежы былі курпікі, памятаеце? Так. Нам трэба зараз будзе яшчэ... Так, яны злева, значыцца, вось яны прама ў мяне нават тут стаяць. Гэта вежа наперадзе? Так, гэта вежа наперадзе. Ну, мы трошачкі не туды пайшлі, добра. 17 яму... Ён жа ж ва ўніверсітэце ўжо колькі гадоў вучыцца, наколькі я памятаю. Ён што, на другі год заставаўся там, ці што? Ведаеце, як асабліва таленавітых пакідаюць, каб яны яшчэ вучыліся, бо надта падабаюцца настаўнікам. Бляха, мы амаль усё хп згубілі. Трэба будзе з гарбаты сабе напарыць зараз. Закінуць напарыць гарбаты з кары, каб кубкі былі. Вось, і потым ісці класціся спаць. Тут ще один олень бачу, але ми його лутати не будемо.
Old School, ён малодшы за цябе на год. Ты такі малады, нішто сабе. Мне чамусь падавалася, што ты каля 25-30 маеш. То бок, яму 24, мабыць, нейкіх там 23, так? А, тебе 22. Я забыўся, выбачай. Я памятаю, што калісьці вельмі даўно ты пісаў. Так, усё, мы да вежы дайшлі, гэта галоўнае. Зараз мы тут распалім вогнішча сабе у бочцы. Зробім гарбаткі, 2 кубачкі. Вось так. Давай распальваемся. Потым пойдзем ужо адпачываць. Come on, little fire. Давай, родненький, давай, не подводь меня. Come on, little fire. Цудоўна. Так, давай вугельчик закинем. Так, гэта мы згасім. Усё. Хадзі сюды ваду. Давай літрык. А тут будем гатаваць зараз себе. Так, бяросту. Вось так, саграваемся, пад'ядаем крыху. І 2 кубачкі мы себе просто покладем у кишеньку. Так, 16, ще один навод. Jesus, this is cold. Я взял. Все, сховались. Так. Damn, I'm freezing. Так, давай сюди ми скинем, до речі, те, що нам не треба. Ага. Збираємо. Так. Это есть. Что у нас еще есть на сбор? 33, 24, 28. Нехай это застається все. По воде. Что у нас по воде? 1,93 достатково. Еще 3 кубки есть. Так. Тут мы скидаем 5. 2 с собой потягнем. Это мы с собой, ведомо, тягнем. Это мы зараз зробим. 3 кубки у нас есть. Мне подається, треба еще один выпить. Угу. Ось так, каб яно дзейнічала далей. І мы больше нічога тут не скидаем. 6 ГТ застаюцца. Все, ходим класціся спать. О, уже ранок, до речі. Давай поглядим, колькі нас ступіць на 5 гадзін. Так, Коля, гэта родны сын, ага. Александра Григорьевича, яшчэ так паважана. Так, усё, няблага. Давайте поглядим на надвор'е, што у нас там маецца. Бо нешта там шумела, правда? Так, шумела. Вяртаемся мы яшчэ тут захраслі крыху. Ну, вугалі хай тут і ляжыць. Мы зараз сабе парамантуем, мабыць. Так. Кубачак ёсць. Вып'ем. Нехай ХП у нас аднаўляецца, бо ХП заўсёды патрэбнае. Так, мы не голодныя. 98, так, 79 падрамантуем. 79 таксама трэба. 74 будзем рамантаваць. Тут скарпеты 79. Штосьці у нас так шмат на 79. Вот гэта дзіўна, правда? Давай. Сотка.
Што з надвор'ем, дарэчы, трэба глядзець пастаянна, бо нам трэба ісці, няма чаго стаяць, гэтую локацыю мы луталі на самым пачатку гульні. Адзінае, што халадно, занадта халадно, як на мяне. Давай яшчэ. Штанцы нейкія былі 74, так. I need to find food. Што? Ты паскуда тлустая, бляха, бакі наела. Просто ненасытная. І... мінус 12. Гэта кепска, ну. Так. Калі трапяцца нам ваўкі па дарозе, а чаму, слухайце, перагруз? Тому што мы стомленыя, правда? Покажыся. 28, так, стомленыя. Давай мы вось так зробім. Ідзі сюды. Подивимося на сон. Так, штосьці пасвятлела, мне падаецца. Ці мне просто падаецца. Wonder if I can drop any of this gear. Цудоўна, выдатна, просто вах. Тое, што трэба, так? Айдзі сюды. Мы можем распаліцца. Так, так. І вось так. Come on, little fire. Так, нам зараз, правда, доўгі паварот. Нам можа там перашкодзіць, дарэчы, медведь. Или што? Трэба гэта мець на ўвазе. І калі так адбудзецца, то яго трэба будзе забіць. Выбачаюся за крыважэрнасць, але такое жыццё тут. Шыпшыны возьмем. Слухайце, нягледзячы на тое, што паходнік маецца, ўсё роўна тэмпература паўзе ўніз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, нам трэба ўправа. Трымацца так. Трусы, трусы, трусы. Не, зараз мы іх чапаць не будзем. Хаця, вядома, было б варта, слухайце. І скуру сабе зрабіць, і ўсё астатняе. Пакінуць вось тут. Вось цікава толькі, ці надоўга тут у нас курпікі. Курпікі. Заразы. І слухайце, тут жа ж яшчэ алень. Так. Я вырашыў наступнае, што мы тут троху затрымаемся. Адпачнем. Пад'ямо. Паслушаемся. Вось усё гэта. Вугаль маецца, ложак маецца. Чаму б і не, правда? Згасла. Так, ветер падымаецца. Гэта нядобра.
что ветер поднимается. Perfect. Так, ходи сюди. Збираємо гэта. Цудоўна, так. Вода. Ставил. І гэтае таксама поставим, давай. Пакуль мы будем зараз здабываць сабе мясо. 23 хвилины, а з дапамогою так ножа 8 хвилинок, добре. Шістнадцять хвилинок, цудоўна. Значыцца, гэтых двоих мы зараз занесем туды. Тут поставим смажиться, я не ведаю, ці варта ставить смажиться, до речі. Давай 2 години. Ну, гэты вуголь ще. Так. Поднять. Это у нас килограмм. Гэты 0,84, вось это 15 хвилинок нехай смажится. Так. Я все забываюся, что лепш ісці праз тую бочку. Man, this pack is getting kind of heavy. Чого я сюди пайшов, хто мені розповідає? Все, так. Ось сюди треба йти. Так, польки у нас тут приблизно годинка есть. Идем до оленя того. Так, покуль что, до речі, не так уже і холодно. Може і не треба розпалювати буде вогнище зараз. Так, кілограм нам потрібні. Гэта гадзіна, а так гадзіна 37. Давай, давай усё адразу, каб не гэтае. Усё, там, напэўна, згарэла, бляха. І у нас неба стало шэрым. Ай, тое, што яно шэрае, гэта кепска. I'm not sure I can carry much more. Дадаем паліва. Оп. Гэта мяне ўратавала, так? Оп. 9 хвилинок. Цудоўна. Так, не туды, не туды. Вось сюды. Good. Leak. Так, где скура? Вось скура. І вантробы. І вантробы скидаем сюды. Двадцать 6 додаем. Вось так. Ты сюди. Ти сюди. Не ти.
Так, 26-21. Тут у нас 2 гадзіны. Давай разбирать далей наших трусов. 15, а руками 40. Угу. Сюди 7 хвилин, 3 хвилинки. Чудовно, так. Покуль что скинем. Гэта мы з'їмо зараз. Ух, як калорії побігли вверх. Чудовненько, так, приємненько. Вітаночки, Анюта, вітаночки. Так, это мы покуль что скинем. Не-не-не, не тебе. Ось гэта, ага. Година 46, значит, 2 литра повинно быть. Мяркую. У нас есть 45 хвилин. А гэтага нам повинна скору знять. Ось так. О, цудоўна, слухайте, мы зараз паспім выдатна сабе. У цяпле, у сытасці. 3 хвилинки. 3 хвилинки. Давай размешаем, вось гэтым. Тут мы готовим воду. Так, вода нам патрэбная, пытанняў няма. Давай мы с тобой скончым. Ось так вот робим. А там скоро у нас осталось на 40 хвилин, мне подается, так? И все. Трус мається. Тут у нас скорость осталась 15 хвилин. До закипания. До закипания 15 хвилин. А тут 40 хвилин до закипания. 50. Но тут цудовно все отрымливается у нас, слухайте. Попить. Я б ще хотів, вядома, гарбати собі напарити. Ось це було б добре. Ой, что эти хлопцы в этом зачепились языками. Так, 28. Давайте мы это разберем так само, нехай лежит. Ну что у нас тут? 4 хвилиночки. А что мы можем? Березку. Еще раз. Все, подносим. До закипания все взяли. 21 хвилина. Давай возьмем походник. Будет Галина. Ах, не поспел. 9. Усё. Мы зробили все, что нам треба. Залутали все, что нам треба. Мясо есть, вода есть, гарбаты нават зробили себе. І божух, на гэта мала ёсць. Не єдині. Шмат хто, Колос, тетка Богданович, танк. Ой, получайся. Это ты на что? Ёсць стенка купала. А что я яшчэ хто выключна на беларускай пісаў? О, вось гэта пытанне, бляха, на $1 000 000. У нас віктарына. Мы не ведаем беларускіх пісьменнікаў, оказывается. Я, звычайна, ў такіх выпадках пытаюся, а за які час табе патрэбныя пісьменнікі? Бо ў школах, вядома, вывучаюць выключна савецкую пісьменнасць. Больш ніякай. Ой, трэба мяса вынесці, дарэчы, аленя, каб яно мне псавалася ў кішэню. О. Ты ходи сюда. Мы с тобой еще не скончили. Так, скоро тут. Ось тут. Так, сбираем. Сбираем 40 хвилин руками. Давай. Аккурат, прийде ночь. Попьем, лягаем спать. Цудовно все складається.
Цудоўна. Нават, мне падаецца, не трэба будзе. I could eat anything. Не трэба будзе гарбатку піць на ноч, каб ачуняць. Ну, здароўе маецца на ўвазе, каб было. Праверяем, каб нічога не псавалася ў кішэнях. Так, тут ёсць 6 літраў вады нават. Вы паглядзіце толькі на гэта. Так, яшчэ на 2 кубачкі толькі Not sure засталося. I'm carrying much more. Зусім не шмат, слухайце. Бяросту. Адная так. У сэнсе мы не ведаем. Old school? Не, я не пра цябе кажу. Я пра чалавека, які пытаецца, што ёсць апроч Янкі Купала. Я пра гэтае. Не пра цябе. Не падумай, што штосьці у твой бок было. Так. Я ж кажу, я ж звычайна пытаюся, за які час патрэбны пісьменнік. Так, што ў нас голаду? Наколькі гэтага голаду цікава? Ай, давай на 9 гадзін лягаем. Так гэта нейкі украінец? Ты маеш на ўвазе Віталь Коваль, гэта украінец? Як ён піша яшчэ? Ну, тут по одной літары я б не глядзеў ужо так. Усё ж такі ў беларускай таксама ёсць скарачэнні, праўда ж? I'll get some food soon. Досыць скарачаецца да хопіць скарачаецца, ой, да до, хопіць скарачаецца да хо часам. Глядзі скарачаецца проста да ля. Ну і гэтак далей. Это просто наша агульная асаблівасці, што украінскай, што беларускай. I wonder if I... Заўважылі, што там пачынаецца завіруха. Так. Ну, усё роўна. Так, што ў нас тут? Глядзі. Так. Спім да канца, наколькі гэта дазваляе нам стаміна. Потым выпраўляемся ўжо у... Ух, там шуміць, чуеце, там робіцца. Так, у нас, дарэчы, няма вугалю ў кішэні, трэба ўзяць хаця б адзін. Лепей, вядома, больш з сабою цягнуць, але... Ну вось. Ваемся. ВРВ анекдот нейкі, чакай, зараз прачытаю. Варштат ёсць. Так, прыходзіць да якога кулуса пісьменнік Янка Купала, Янка Брэль, Янка Маур, Янкі Go Home. Ну, я памятаю, ты не такое штосьці распавядаў ужо месяца 3-4 там. Яка таксама, или я падумаў, можа мясцовая для Украіны? Мясцовая таксама ёсць карыснае дзеянне. Вось, дарэчы, ВРВ, ён жа ж Паляшук. У нас, і ён з тых мясцінаў, якія памежныя нашы Беларусь, Украіна. І там слоўнік адрозніваецца ад сярэднебеларускага даволі значна ў бок Украіны. Ну, дарэчы, вось ВРВ, як ты пішаш сёння? Таму што па цэнтральнай Беларусі паўсюль кажуць сёння. А ў вас ёсць такая адметная асаблівасць называць гэта іншым чынам. Сёння, так. А на поўдні Беларусі кажуць на украінскі манер. Так, сяжу з вами тут балакаю, а трэба ж адрамантавацца. 40 хвілін ён будзе шкарпэты штопаць. Боже ж мой. Сягоння. Ты заўсёды кажаш сягоння, калі што. Сягоння. Калі вось на аўтамаце так разважаць. Бляха, там дзьмуе і дзьмуе. Каб цябе трасца. Замкнула нас. Няўжо зноўку на дзень? Ці, не дай Бог, на 2. Гэта вядома. Непрыемна будзе. Так, тканіна ёсць. Кардонная скрыня. Там 100 з паперы, так? Увогуле не дае.
нічога зрабіць. Так. Тут палічак бы распілаваць на металабрухт, але гэта потым, дарэчы. Нам жа ж будзе трэба потым вышку гэту аднаўляць і працаздольнасць. А сцяг нельга рваць. Ось гэтыя распрацоўшчыкі. Гэта тканіна. А мне тканіна патрэбная. Маглі б уже дазволіць парваць. А дыван ніяк? Ніяк. Дыван ніяк не распусціць. На ложку ёсць подушка, але подушку не крануць. Так, тканіны няма. Тканіны няма. Тут сохне ўсё. Даволі хутка сохне, слухайце. Тыдзень і ўсё будзе выдатнай якасці. Так, што ў нас, дарэчы, так цягне, слухайце, не разумею. 3 кілаграмы над вагі. Вода. Вода. Ну, 2 літра мне патрэбна. І ўсё роўна, слухайце, яшчэ не ўсё. Яшчэ не ўсё. Так, ну 2 кілаграма, вядома, 1,8, зразумела. Мы ідзем, дарэчы, ў новую лакацыю. Трэба скінуць крыху вось гэтых яках. Хвосцікі гэтыя, крацей. Так, о. Надвага знікла, гэта добра. Ну, паходнікі у нас 1, 2, 6, 11. То бок 3 кілаграмы паходнікаў у нас толькі з сабою. Даволі шмат, занадта шмат. Няўжо прыйдзецца час скіпаць? Блядь, пиздец. Вось гэта мы захраслі. Так, але я гарадскі. Так, але я, напрыклад, ад бабулі шмат узяў падняпроўскі гаворак. Ну вось, так. Дарэчы, можа нехта ведае, чаму ў мяне на лаптопе перастала працаваць камера? Шлейф, хутчэй за ўсё. Калі справа не ў драйверах, то шлейф. Што яе няма, бачыш, вось. Хутчэй за ўсё шлейф. Калі ў ця лаптоп, так, лаптоп, я правильно прачытаў, так, то, значыцца, ён просто там недзе надламаўся. І яго трэба ў рамонт весці. Хутчэй за ўсё гэтае будзе механічная паломка. Так, ну, паспрабуем. 2 кавалкі. Давай. Ай, шыкоўна. Адрамантавалі. Так, тут усё добра, тут добра. Ну, скуру мы не будзем чапаць. Скура надта карысная. І мы ёй раскідвацца не можам. Так, колькі даюць, дарэчы, яны 1 градус. А ў нас гэтыя трусіныя пальчаткі, яны будуць даваць 2. Так, халадно, але трэба ісці. Вецер даволі моцны яшчэ. Шкада. Але ён дзьмуе адтуль. Гэта значыцца, нам толькі трэба з гары сысці. І значна лягчэй нам стане. Без бляха яна мерзне. З яе выдзьмухае гэта ўсё ў секунду, просто ўшчэнт. Хоць ты бяжы да гэтага, слухайце, да хаты спачатку.
Did I say I hate being cold? Because I really do. Так. Ужо. Ну, ужо схаладнелі, каб яна здароўе сваё губляла. Гэтая дзяўчына. Так, прыйдзецца рызыкаваць крыху нагамі. Wait, Але вось тут павінен быць сыход уніз. Хуткі. Падымацца па гэтым вось шляху небяспечна, а вось сыход можа быць. Курпікі, я б вас упаляваў бы, шчыра кажу, але ж няма часу. Халадно, бляха, піпецкі. Так. А! Цяжкі, блядь, заплечник. Ну што табе не так? Ну, 900 граммаў. Ты сур'ёзна? Куды ты, блядь? Я тебе зараз кіну. Одна галинка была лишняя. Паспрабуй онлайн проверить камеру, может додаток не робіць нейкія. А не, калі Windows зноў пастаўлена працуе, пакулі лаптоп не выключаеш. I'm gonna need to eat soon. Так, вельмі спадзяюся на тое, што тут мяне не сустрэнуць. Хадзі сюды. Цікаво, печора будзе цёпла ці не? Блять, медведь тут. Зарэсаўся, паскуднік. Цёплая печора? Не цёплая. А вось, каб была магчымасць, я б тут распаліў вогнішча, яна цёплая, слухайце. Я б пачакаў медведзя тут. І упаляваў бы яго, разумееце? Ён бы думаў, што прыйшоў паласавацца, а я б яму стралу ў пысу. Пах! І гатова. Не хочацца, шчыра кажучы, вытрачоўваць запалку. Трэба ісці адсюль. I've never felt so cold in my life. Карыстацца запалкай лепш у хаце. Тым больш, што там няма патрэбы такой, там заўсёды будзе цяплей, чым у печары. А мядзведзя нам мы упалюем троху пазней. Нам бы толькі яго не сустрэць. Бачыце, ідзе. Дубка пухнатая ідзе. Вось ягоныя сляды, так. О! Погода прыйшла, бачыце? Блакітнае неба. Так. Хадзі сюды, зараз мы паходнічак сабе зарганізуем, вып'ем цёплай гарбаткі. Так, давай сюды. Што на двор'е, ВРВ? Што на двор'е? Come on, little fire. Надвор'е стало добрае, погода прыйшла. У вас так не казалі? Perfect. Так. Літаральна так. Размяшчаем кубачак. Угу. До рэчы ж можна не толькі
бярозавую кару прыгатоўваць. Можна ж яшчэ. Шыпшыну. Бляха, два паходнікі такія, бляха. Фу, мерзотныя. Так, пухнаты там ідзе. Мы яго зараз абыдзем тут па тэрыторыі. Галоўнае, каб ваўкоў не было. З правага боку, незвычайна там пасуцца, як каровы. Непагода прыйшла, надвор'е прыйшло. Не перва. Пагода гэта добрае надвор'е. Адсюль у расійскае засталося, распагодзілася. Понимаешь? Разумееш? Так, ну ваўкі нам не страшныя, мы іх калі што паходнікам. Па гарбы. Вось так вось. Так, але ўсё ж таки холодно, собака. Прослизнули, бляха, паміж волками и медведем. If I don't warm up soon. Гарбаты не хапае. Паходніка не хапае, бляха. Все, мінус. Нам трэба цёплае адзенне. Нам трэба больш скураў. Нам трэба больш меху, футра. Пагода ды нягода. Абодва гэтае надвор'е. Во. Карысна. Дарэчы, у мяне бабуля ніколі не казала нягода. А вось пагода часта казала. Ну, выбачаюся, калі што, я не персаналізую. Мне і дзядуля, і бабуля былі. Абодва. А ну-ка еш. Каб не было чырвонага. Мне трэба гэты бонус 5 кіляў, каб яны з'явіліся. Так, ну што, мы абышлі медведя. Ён жа ж дастаўся злева ад нас, я спадзяюся, і даволі далёка. Бо тут сэнсу няма ісці збіраць рагоз. У нас 30 хвосцікаў гэтых маецца. Так, ён даволі далёка. Вось, адзінае мы зараз бяром бярозку, якая расце вось там, на пагорачку. Нягода таксама нічого, але ведаю, што ёсць. Хутчэй за ўсё яна ў літаратуру больш ужываная стала. Колькі тут у нас? 5 штук, правда? I'm not sure I can carry much more. Так. Бежим, дзяўчына, ўніз. Блях, у нас гэты холод выціскае ўсю душу з нас. Зноў палова ХП, і гэта мы бяжым пад гарбатую гарачую з паходнікам у руках. Ой, як нам патрэбнае добрае адзенне. Інакш нам не выжыць. Доўгі паварот. Бляха, нават у машыне недастаткова. -3. Капец. Батончик. Выдатно.
Все, ходим на скрыжаванне. Так, мы идем на чорны камень. На чорны камень, і мы будем выходзіць каля зграйных ваўкоў, я памятаю. То бок паходнік нам жыццёва неабходны. Сергей, вітаначкі, даўно не было цябе на канале штосьці. Заняты ў працы па самыя вушы, я так мяркую. Ці гэта проста з-за апошніх нападаў, што гэтыя, выбачаюся, підары там закідваюць як не ў сябе. Можна пытанне, а чаму дзед? Даволі ўсё проста, таму што я пачаў канал гуляючы ў танкі і ў Еўратрак сімулятар. Калі казаць пра танкі, асноўная гульня, чаму я ўвогуле пачаў стрыміць. Гэта праз танкі, што не было на беларускай мове, ніхто не стрыміў, ніхто не паднімаў пытанне таго, што беларускую выдалілі з еўра-сервераў. Ну не выдалілі, а не перанеслі. Вось. Ну і я там паспрабаваў запытацца ў тэхабслугоўванні. Памятаеш, мабыць, хтосьці там пытаўся ў мяне. Ці можна і дадаць, і нельга дадаць, яны там увогуле агідна адказалі мне. Вось, я вырашыў стварыць канал сам, таму што не было контенту. Вырашыў стварыць канал менавіта з-за гэтага, а паколькі танкі, то для танкавай аўдыторыі я дзед. Яны ж там паміж сабою, калі камунікуюць, яны ж там размяркоўваюць гэтыя ролі. У залежнасці ад таго, колькі табе гадоў. Вось, а я акурат з той катэгорыі, якую ўжо выключна дзедам і клічуць. Бо ёсць стрымеры значна маладзейшыя за мяне, і ўсё роўна іх дзедамі клічуць. Ды і гучыць гэта, мне падаецца, вельмі добра. А колькі ж мне, што я дзед? Дык, я ж казаў ужо шмат разоў, больш за 40. Я ж кажу, проста для аўдыторыі танкавай, усім тым, каму больш за 40, там усіх клічуць дзедам. Нават я ведаю, што стрымер ёсць, колькі яму там 36 гадоў. Усё роўна яго клічуць дзедам. Ну, у чаціку, вядома, што ён стары. Так, мы потым. І табе 40, і ты таксама дзед. Так, па танкавых катэгорыях, параметрах ты таксама дзед. Так і ёсць. Зараз вернемся да гэтага. О, газіровачку бачу. Цудоўненька. О, супер. Так, бляха, у нас хп нема. Тут менш траціны такое адчуванне. Шафы пустыя, вось гэта дзіва. Абсалютна нічога ў шафах не было. Эй, што адбываецца? Так, калі я добра памятаю, налева там будзе тыпу Мілтон, але нам трэба прайсці даволі далёка, слухайце яшчэ, каб патрапіць у чорны камень. Філ, вітаначкі. Ці мяне можна вітаць з здачай экзамену. Так, я мяркую, што на экзамене пайшло вельмі ўсё лёгка. Просто я чакаў складанейшых задач, я чакаў складанейшых умоў, каб усё гэтае здаць. А апынулася, што ну проста ніякіх увогуле пытанняў у мяне не было да таго, што пісаць, як пісаць, ну і гэтак далей. Нават у тым выпадку, калі там же адзін з этапаў экзамену,
гэта напісаць эсэ, ну, такое сачыненне, аповед нейкі, штосьці падобна. Нават там усё пайшло вельмі лёгка. To find some place to ascend this cold. Таму ёсць упэўненасць, што я здаў. Адзінае, што вынік я атрымаю праз не раней, чым праз 2 месяцы. Таму што яны там правяраюць самі некаторы час, даволі доўгі час, дарэчы, болеспаталяльна, цудоўна. Вось, а потым адпраўляюць у Варшаву яшчэ, і там яны правяраюць, так. Вось туды нам трэба ісці. Чакай, там машына, правда, 2 нават стаіць. На усялякі выпадак гэтыя 2 машыны праверым. Што ты будзеш рабіць з гэтым ХП? Яно тае, проста тае. Ні ключэй табе, нічога. Ой-ой-ой-ой-ой. Гэты пераход не ідзе, не ідзе лёгка. Зусім проста. Так, там унізе, наколькі я памятаю, яшчэ ваўкі ёсць. Так. It's so cold. I just want to lay down for a bit. Тут усё пусто, тут нічого. На іншай складанасці, можа, штосьці ляжала, але не тут. Не зараз. Как тебе трасца? Як же ж холодно. Ось і ходзіць там паскуда шэрая, бачыце? Цені такія. Так, тады прымай мае вітанні. Упэўнены, што ты здаў. Дзякуй, вялікі Філ, дзякуй. Дзякуй, што верыш у мае здольнасці. Не, насамрэч, на Б1 серд гэты, то гэта лёгка, даволі лёгка. Та хадзі ўжо сюды, ну. Давай. Зараз мы яго будзем сцежыць. Адзінае, што вецер падымаецца. Ваей. Так, ён труса заўважыў, правда? Блядь. А тут ще... Там ще будуть вовки, собака. Нам задзьмуло походник. І у нас ХП нема ні холери. Так. Не, треба бегчы, мне падаецца, трэба бегчы ў пячору. Трэба глядзець. На ваўкоў. І бегчы туды. Так, чакайце, шаноўная моя, чакайце, трэба будзе пачытаць. Блядь, я замерзну. Я зараз замерзну просто ўшчэнт. I wonder if I can drop any of this gear. Так. Капец просто. Вось гэта умовы. І наколькі я памятаю, тут можа быць воўк у гэтай пячоры. Так, усё, паціху будзем атагравацца. О, божахна. Йозеф Швейк, вітаначкі. Першы раз бачу цябе. Можа, даўно неяк заходзіў, але не заўважаў, выбачаюся, калі што. Так,
Я сам у танкі не гуляў, але кумы браты знаёмыя танкісты усе 40+. Дзедаўская армія, правда, так і ёсць. Ветер, ну, ёсць такое, так. Выбачаюсь. Да, не говорит, да, гоп, лёгко яму было, былі цяжкія моманты. Цяжкія моманты. Гэта для цябе былі цяжкія моманты. Для мяне ўсё было добра. Так, засуджаем вось табе плюсы маленькіх каналаў, таму што год пад сраку. Чакай, да чаго ты, old school, пішаш гэта? Не разумею, калі маецца на ўвазе, што надта шмат сілаў вытрачаецца на тое, каб падтрымліваць канал, гэта праўда, да. Вельмі шкада гэтага часу, таму што ён не акупаецца ніяк пакуль што. Просто раблю для сябе. Вось я, як казаў, памятаеш, у канцы мінулага году. Не, слухайце, мне патрэбна гарбаты выпіць. Што увесь гэты контент піліцца выключна для сябе. Для сябе, каб задаволіць, каб патрэба была. Я, вядома, выбачаюся, калі перад людзьмі, якія, можа, падумаюць, што я тут, як гэта, зазнайка, правда, называецца. Я часам пераглядаю свой контент, я часам пераглядаю стрымы, відэа. Мне падабаецца. Вось я некалі, ну, зусім недавно, на мінулым тыдні, увечары сядзеў, вёў сваю справу нейкую, а мне заўсёды штосьці на фоне працуе. І... Ты заябала, дзеўчына. Падпалі гэтае вогнішча нарэшце. Вось. І я не памятаю, што было. Ці то стрым я ўключыў па еўратраку, ці па танках на фоне. А яно потым, яно працавала, бо там музыка, зразумела, ўсё такое, размова гэтая, ўсё як належыць. Так. Давай. Поп'ем гарбаты, так. Вось, усё як належыць, і яно потым пераключылася на адну з першых серый Спайдермена. Вось, я разумею, што на маім канале мала хто глядзіць такія гульні. Мне падабаюцца. І капец просто, я справу свою кінуў. Я потым сядзеў, глядзеў Спайдермена, як дурны нейкі, разумееш? Хаця сам праходзіў, сам рабіў, мантаваў потым усё гэта. Ну, то бок, нейкія дзіўныя рэчы адбываюцца. Але такое мне падабаецца, таму і піліцца. Вось. Удалага стрыму. Дзякуй. Першы раз тут YouTube падкінуў прапанову, зайшоў падтрымаць контент беларускую мову. Дзякуй, вялікі Йозеф Швейк. Вітаю цябе на канале. Вельмі прыемна, што YouTube штосьці рэкамендуе. Бо звычайна наадварот. Звычайна беларускую ён... як гэта? Засоўвае. Засоўвае глыбей, каб ніхто не бачыў. Бо гэтая бачна ў мяне, дарэчы, якая ганебная статыстыка зараз ідзе на канале, каб вы толькі ведалі. Гэта проста штосьці з чымсьці. Дарэчы, у нас хутка ноч будзе, а там яшчэ нам далёка бегчы. Вельмі далёка бегчы да начлегу. Месца, дзе можна адпачыць. То бок, калі мы тут знойдзем нейкі ложак, трэба затрымацца будзе. Палка ёсць. Вось. Карацей, у чым статыстыка гаўна? У тым, што рэкамендацыяў ніякіх няма. То бок, відэа і стрымы, калі мы бяром ранейшую статыстыку па канале, о, цудоўна, добры паходнік. Всё, хадзім. То, напрыклад, на адзін прагляд прыблізна траплялася сотка хаця б рэкамендацый. Ну, то бок сецяр там на ўзроўні быў 1-3%. І гэта даволі высока, насамрэч.
Бо, напрыклад, ангельскамоўны контент, ён заходзіць CTR менш 1% звычайна. Вось. А тут у мяне ад 1 до 3. Але у апошнія 4 месяцы, не 4, давайте так, вось за гэты месяц літаральна 3 апошнія тыдні мы берем ва ўлік. За гэтыя 3 тыдні у мяне CTR на ўзроўні 12%, і ўсё з-за таго, што рэкамендацый 70, а глядзяць 10 разоў прыблізна вось так вось. То бок, што адбываецца? Я не разумею на Ютубе, чаму рэкамендуецца відэа так слаба. Я увогуле не аддупляю. Новых гледачоў у колькі разоў? У разоў 10 менш новых юзераў, якія клікаюць на відэа. У разоў 10 менш, чым, напрыклад, 4 тыдні таму. Таму, крацей, YouTube штосьці апошнім часам злуецца на беларусаў. Так, куды мы выйшлі? Мы выйшлі, так. У рэгіён новы. Дарэчы. А ну-ка. Мяса сабе зжэрыць. Come on, little fire. Цябе ж YouTube прапанаваў, таму што я да цябе не глядзеў беларускае відэа. Это хутчэй за ўсё з-за таго, што... Так, мне падаецца, гэта будзе прыблізна вось так. Так, 24. Давай. Ну, то бок, бачыш, ён неяк выпадкова знаходзіць гэтых людзей, і мне чамусьці раней падавалася, што ён ужо нейкі алгарытм знайшоў, таму што стабільна расла аўдыторыя, усё больш-менш было добра. Але, кажу, апошнім часам, увогуле за гэты год, за бягучы год, статыстыка просто фу. Калі падыходзіць да разумення вядзення каналу як да бізнесу, то гэтым каналам не варта займацца, не варта просто. Так. YouTube дзіўна працуе, бо нават калі нешта выходзіць на каналах беларускамоўных, я не атрымліваеш таксама швейк, так. Таксама я ўжо чуў гэта неаднойчы. Пра тое, маленькі канал, пра тое, чаму ты дзед, а пра тое, што ты у русаў назваў ідэасамі. Не ўсіх, давай так, не ўсіх. Але я вельмі заўзею за Украіну. Гэта праўда. Ну што, бля, ну просто, мы здохнем, мы не дойдзем, мне падаецца. Мы не дойдзем. Там ложку не было, у нас спальніку няма. У нас спальніку няма. Што у нас тут? 2 хвіліны, гатоўнасці 27. Давай рызыкаваць. Гэта мы з'ядаем. Ну, мы размяшчаем гарбату. 7 хвілін. Гэта мы паднімаем. Выпіваем. Бяром паходнікі з гэтага вогнішча і молімся, я не ведаю, якім багам, каб мы мелі магчымасць дайсці, куды нам трэба. Нягледзячы на тое, што дзьмуе моцна. А нам трэба ісці даволі далёка.
Давай, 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 дзяўчына, давай. Так, галінак мне павінна хапіць. Чорт яго ведае, мяне з канала Максіну прыходзіць паведамленне, але мае жонцы, напрыклад, не. Калі я пачынаю стрыміць, не прыходзіць. З твіча прыходзяць, з ютуба не. This pack is getting kind of Таму вось такая практыка. Так, хадзі сюды. І ты сюды хадзі. Так, ёсць такое адчуванне, што на гэты пераход трэба было браць больш за адзін кавалачак вугаллю. А ў гэтай лядовай пячоры там нічога і не была, на жаль. Бо яна складаецца з лёду. А я шчыра скажу, што я спадзяваўся на тое, што там знайду хоць 2 кавалкі. А чаму зараз разважаю пра тое, што замала вугалю будзе з-за таго, што я памятаю, што будзе разбітая хата, на падлозе якой будзе ложак. І каля гэтага ложку будзе печ. А вось... I'm not sure I can carry much more. Вось каб у ёй сагрэцца, да ранку можна было б, напрыклад, легчы спаць. Цудоўна. Так, дык для гэтага трэба будзе вугаль. А ў нас яго няма. І нам яшчэ ў вецер, у твар. Цудоўныя ўмовы. Давай, не чапляйся. Так, походник згашаны. Походник згашаны. Давай, под скалу, подціскайся. Ну. Тут троху лягчэй ісці. ППшки усе мы згубілі, пакуль шлі сюды. Так, вось яна гэтая хаціна. Тут нават ёсць бярозка. Так, драўніна сюды. Фарба, бачыце, ложак ёсць. А вось тут можна было б распаліць сабе вогнішча. Каб не надвор'е гэта, якое мне сапсавала пераход. Так, што ідзем?
Так, до речі, перший раз гэту гульню бачу, нейкі выжывач, як я разумею. Так. Мы гуляем зараз у выжывач. Як я казаў ужо, тут ёсць і сюжэтка, вельмі добрая. На канале, калі што, ты знойдзеш адпаведны плейліст, бо мы прайшлі 4 часціны. Вось, чакаем 5-ю, бо 5-я выйдзе у... Казалі, што выйдзе ў 24-м годзе. А зараз рэліз 5-й часціны сюжэтна перанеслі на 25-й ці 6-й, я ўжо не памятаю дакладна. Вось, то бок можаш паглядзець, пра што гэты сусвет, чаму ўсё так вось, як яно ёсць. Ну, чаму ў твар, ну... Паскудства. Вось, а таксама тут апроч сюжэтнай ёсць і выжывач, то бок дзе ты з'яўляешся і выжываеш, бо ёсць вялікая колькасць дасягнення ў Steam, ёсць складаны, ёсць цікавыя, усялякія, карацей. Ой, холера ясная, бляха, як же ж цяжка. Усё, твою мать, яшчэ і завіруха, ты сур'ёзна? Бля, не дай Боже. Пайшоў снег. І яно проста ў твар нам увесь гэты час. Я забыўся, што тут... я забыўся, што тут... трос. Твою мать! Сур'ёзна, трос? Я інакш ніяк не прайду. Мост ёсць. Так, не, праз мост. Трос гэты вісіць, таму што там унізе лут быў. Там пячора, мне падаецца. Весь гэты час у твар проста дзьмуе і дзьмуе. А ці хопіць нам хп, каб прайсці тут? Тым больш, што і ноч ужо ідзе. Блядь. Так, не, мы вяртаемся да... Курва, зараз звалюся з гэтага мосту. Вяртаемся да той хаты разваленай. Люблю выжывачы, але такія, напрыклад, як Project Zomboid. Ну ты здзекуешься, яно нам зноўку ў твар дзьмуе. Ты толькі што дзьмула ў твар. Так, аномалия гамма больше акшонная. Ну так.
Ёсць такое. Тут усе ж такі асноўная рыса гэтай гульні не ў экшоне, а хутчэй, а ў атмасферы. I need to find a place to rest. Атмасферы, таму што тут вельмі часта трапляецца сітуацыя, калі ну проста няма ніякага выйсця. Памыляешся. Вядома, што складанасць ёсць розная. Вось, калі ў цябе лёгкая складанасць, то ўсё добра, ты гэты сусвет вывучаеш па сутнасці. Не выжываеш у ім, але... Ну, что ты хочешь мне сказать, что ты мне зноў твар дзьмуеш, правда? Бо вельмі цяжка ідзе. Капец, у нас хп мало. Да. Дзіўнавата, мы только што ішлі ў той бок. Яно дзьмуло у твар, ідзем у адваротны бок, яно дзьмуе ў твар зноў. Паскудства. Так, а у мяне пасля цэлага дня размова з кіроўцамі загралі у кайфе, дзе гэтая гульня была нарэшце. Цішыня, і толькі вецер шутнуў. Ну вось, каму што, да. То, што шукаю в гэтым жыцці. Не, ты ведаеш, ты зараз... Мне падаецца... Я б хацеў, вядома, мяса сабе скалупаць гэтага аленя, але ж... Трэба бегчы. Дзе мы? Вось мы. Трэба было застацца ў гэтым доме і не губляць хп ў такой колькасці. Бежим. Так, давай, запалку. Давай. Колькі змаглі, столькі здабылі сабе гэтых галінак. Адзін толькі вугаль, і гэта вельмі кепска. Падпалім. Самае выдатнае, што ёсць беларуская мова ў гульні, што я асабіста амаль што не бачу нідзе. Не шмат. Мы, дарэчы, праходзілі на страмах вось па суботах. Mass Effect, другая часціна, таксама перакладзена на беларускую. Я хацеў сказаць трохі горш, а не damn it. Ось таму. Сука, якая ты крыварукая баба. Заенчыла, ты зараз здохнеш, разумееш? У цябе нема хп ўжо. Ты ледзь гэтую ноч ператрываеш. Калі ператрываеш, гэта будзе... Сука. Пиздец просто. Як гэта называецца, алё? Дякуй, Боже. Так,
Прыйдзецца вось так зрабіць. Усё, цяпло ёсць. Затое распальванне вогня паднеслі. Выдатна. Гатуем ваду. Ставім на пачатку. Так. Каб было. Бо ежы у нас няма, ежа у нас толькі ў выглядзе. А чаму яно раздзяленае? Што? Так, гэта кепска. Гатуем. У нас пачырваніла сэрцайка. Да расплаўнення 35. Бляшанку. Ну, пастаў вады вось. Кладземся спаць. Так, пабялела сэрцайка, я заўважыў. Ужо лёг, ужо ўсё добра. Да, даём на ўсе грошы. 5 гадзін ёсць з улікам таго, што ў нас ёсць яшчэ трохі кары. Будзем адхільвацца, наколькі ў нас хапае магчымасцяў. Так, закіпанне 19. Так, вода 2 гадзіны. А гэта не трэба ўвогуле ставіць так. Трэба скінуць вось гэтую брудную ваду 0,17. Дарэчы, я з сабой тлушч насіў. Капец. Так. Што мы можам яшчэ зрабіць? Гэта лепш занесці недзе там, на гару. 4 гадзіны лягаем яшчэ. Няма для зялёнай гарбаты. Ну так, яна б тут прадалася, але не надта моцна. Мне больш за ўсё зараз бракуе ўсё ж такі так, аднаўленне здароўя ёсць. Ёсць, сытасць маецца, закіпанне з 38 хвілінак. Вось так мы можам зрабіць зараз. Девятнадцать, 16. Wonder if I can drop any of this gear. 27. Давайте на гадзіну поставим. Мне галоўна зараз, каб была гарбата з бярозавай кары. Каб аднаўлялася ХП. Бо там наперадзе нас чакае воўк. Ну вось, бля, завіруха. З'емо гэтых 7. Бо нам трэба, каб аднаўляліся, каб перажыць сустрэчу, калі спатрэбіцца. 2 гадзіны 38 хвілінак. Тое, што завіруха вельмі кепска з-за таго, што я не магу выйсці пазбіраць дровы. Разумееце? 4 спаць, менш гадзіны, менш эфектовымі, можа праспаць залпам, 4 не.
Толькі що у нас аднаўленне будзе ісці 50 хвілін. Будземся спаць. Я разумею, што гэта больш эфектыўна, калі ты больш 4 гадзіны спіш. То і ХП аднаўляецца, лепш і гэтак далей, але ж вады не паставіць, правда ж? Капец, просто капец. Что по дошках? 23 хвилины. Давай. Давай, додаем палево. Так, до ранку дотягнем, мне подается. Я, бляха, закинул. Закинул, забылся. Хоть дурный. Что у нас тут? 3 годины есть. Давай. Добре. Видатно. Зараз позбираем. Пойдем галинок крыху. Так, где ж тут покинуть? 11 литров. This pack is getting kind of heavy. Так, колькі ще? 2 години 30 хвилин, но мне хотя б на 4 години. Тут буде що? Я ж не збирав. Моцно, правда ж? Шипшина, до речі. Давайте паспрабуем зрабіць сапраўды як параіў Філ, каб легче спаць на 4 гадзіны. Галоўнае зараз не збіраць дроў. І всё. З гэтым бокам скончылі. Можа наверсе штосьці? We could eat anything. Все, повертаемся. Согреваемся. Sure getting cold. 3:52. Так, 24. Давайте лягать спать на годину. Отогреемся. А вода повинна застаться у котелку. I know. Looks like I survived another night.
Цудоўна, так. Слухайце, і надвор'е добрае у нас. Ага. Што у нас па раніцы? Бляха, адзінае, што мне стомленасці да халеры. Так, карацей, давайте так. Не 4 гадзіны, а 2. І гэтага павінна нам хапіць. Каб да канца дня спакойна зрабіць усё, што нам трэба. Нам галоўнае зараз за гэты дзень, гульнявы дзень, маецца на ўвазе дайсці да турмы. Ось так зробім. 30 кілаграмаў. Так. Во-во-во, пачынаецца, бляха, ўжо. Гэта мы тут пакінем. Гэта мы з сабою возьмем. Возьмем. Падыходзіць. ХП няшмат, зусім няшмат. Так, я калі не памыляюся, то на гэтай лакацыі, на чорным камні, нема магчымасці. Зразумела. Але раз з табою так, няма магчымасці знайсці, дзе б кара. Дзе будзе кара? Тут кара няма нідзе. Так, рагоз возьмем. Халадно. Не ратуе нас. Паходнік. Ты больш і больш верыш у тое, што адсутнасць спальнікаў гэта баг? Ну, паглядзім, слухай. Тут жа ж заўсёды было гарантавана, правда? І Сергей казаў, ты казаў, што тут спальнік гарантаваны, таму... Дарэчы, можа... Не можа, а трэба. Угу. Давай, давай. Come on, little fire. Come on. Perfect. Так, кілаграм, так, гэта будзе добра. Трэба, ведаеце, што яшчэ зрабіць? Вось гэтае. Вось так. 7 хвілінак, так. І дзе наш паходнічак? Двадцать 28 мы таксама збяром.
Треба закинути ще. Ось так, видатно. Тридцять 5 хвилин. Ну, так даволі шмат. Што з паходнікаў ёсць яшчэ вось гэта. Тридцать, 32, 31, нават 50%. Ух! Так, добре, падыходзіць. З'ядаем, запіваем і ідзем. Вось так эфектыўней. Все добра. Нізкі ўзровень пакуль што ў нас згублення цяпла. Я спадзяюся, што надвор'е больш-менш хмарнае. Шкада, што не туманнае. Туман быў бы лепш з-за таго, што азначала, што завірухі не будзе, а так надвор'е можа хутка змяніцца на кепскае. Ну, паглядзім. Зараз паглядзім, дзе той воўк. Памятаеце, ён жа ж нам сустрэўся пасля мосту. Зараз можна не спяшацца, трэба крыху спыніцца, каврагозу сабраць. Ветер поднимается. Так, все. Абрыдла мне гэта, слухайце, трэба ісці, не спыняючыся. Заграванне скончылася. Пакуль што павольны ветер. Не надта моцны, зусім ніякі, можна сказаць, але ж ёсць. Тяжковато, бо хпшка губляется. Так. Галоўнае не глядзець вниз, галоўнае не глядзець вниз. Галоўнае так булачкі свае падціснуць. Ісці. Я ўпершыню памятаю, калі гуляў, мне... Ён тут яшчэ, вы разумееце гэта? Я што, згубіў паходнік? Ён проста вось праваліўся сюды?
Вы разумееце гэта? Я згубіў паходнік, таму што ён зваліўся. Капец. Капец. Ой, бля. Каб цябе трасца гульня. І воўк не сышоў за ўсю ноч. Ён таптаўся тут усю ноч, і праз завіруху, і праз усё астатняе. Ой, бля. Ёбаные тэкстуры, каб вас трасца, блядь, каб вас панос прабараў, ёбаныя распрацоўшчыкі. Сука. Ну халадно, блядь, ізноў запалку губляць. Сур'ёзна? Просто. Все, температура пайшла ў нуль. Я тут сагрэюся, не? Не, у машыне. Stuff will come in handy. Добре, гэта крыніца у нас скоры. -2 ў машыне. Каб цябе просто. Чого не было? Man, this pack is getting kind of heavy. Так, чорны камень. На месцы. Ёсць магчымасць прабегчы тут паз усіх гэтых ваўкоў, якія будуць, але ў нас з паходнікам было б лягчэй. Пры гэтым пры ўсім значна лягчэй. Oh, so cold. Якая тэмпература? -7. Ну. Каб бахнуць гарбаты і паходнік, -7 яны нам не выправяць. -5, мне падаецца, яны выправяць. Все равно будзе -2. Таму трэба бегчы да сховішча як мага хутчэй. І спадзявацца на тое, што мы не трапімся драпежнікам. Дзе гэтыя, бляха, кромкачы лётаюць? А, вось жа ж ляжыць алень, штосьці. Усё збіраем і ляцім. Ляцім. Што ў машыне? -1. Трохі пацяплела, але толькі на 1 градус. Паходнік бы нас выратаваў, каб мы былі з паходнікам. Мы нават грэліся. Запаліць можа. Што, дарэчы, з надвор'ем? Мы можам распаліць вогнішча? Не. Не можам. Трэба было паглядзець на гэтых ззаду. На крэслах. Так, по-моему, сюди треба. Тут трохи скоротить можна.
Так, некий туман есть. Что нам забяспечыць крыху больш стабільнае надвор'е, няхай сабе і кепскае, дзе не распаліць нам вогнішча, але ў любым выпадку лепшае за нізкую тэмпературу. Так, я вось не памятаю, на гэтай, бляха, на прахадной, там ложка не было. Спальнік з сабой трэба было таскаць, то бок ложак ёсць у нас недзе там каля медпункту, наколькі я памятаю. Так, добра, тут волк звычайна ходзіць. Я яго пакуль што не бачу. Гэта добра. Як тут -1. Давай, бежим. Так, і тут таксама злева і справа могуць быць, але не на дарозе, павінныя быць, не на дарозе. Так, шлях вольны пакуль што, добра. Злева можа быць лось. Зараз паглядзім. Ці ёсць ён? Так, нічога няма. Я не бачу. Лося нема. Так, а ваўкоў? Шмат тут ці не шмат? Першы аднойчы я памятаю, тут таксама зараз усё мяне лось на гэтай частцы. Нема. Так, добра, мы дайшлі да турмы. Сюды ніхто не зайшоў, я спадзяюся. Аднойчы было такое таксама. Вось тут хадзіў шэры. Пусты, выдатны. Гэта добра. Так, зараз будзем грэцца. Грэцца. Што мы маем? Тут зброя, калі што. Звычайна. Кубак кавы. Гэта вельмі добра. Кава гэта цудоўна. Книжка, так. Скрыню мы можем разобрать руками, правда? Вот так. Так, добегли. Руками можно ломать. 45 хвилин. Добро, давай, ломай. Согреемся аккурат. 38 треба з'їсти. Так, ну а мы амаль что согрелись. Идем. Шкода, что нема. Надвор'е добрага маецца на ўвазе, нема. Так, змена надвор'я. Лятуць. Нізка лятуць, хутка лятуць. Что, блядь? Что? Лось? Вось тут вот лось? Лось? У мяне тут зарэснуўся лось?
Один раз у голову поцелил только. А, чмурить. Лось. З глузду з'їхать. Дякую за кота. Капець. Та ти шо? Чекай. Давай сюди спочатку. I'll rest soon. I'm gonna faint. Нам треба все лишнее, нам треба скинуть. Что у нас лишнее? Ліхтар, лишнее. Сякера. Сякера не. Ось так давай. Вода. Ежа, стрелы. Там, до речі, до халеры ваўкоў у нас будзе наперадзе. Вельмі шмат ваўкоў. Таму нам трэба, мне падаецца, вось так зрабіць. Там ёсць бочка. Чекайте, там ёсць бочка, яна на две. Гэтыя штукі, две камфоркі, але цягнуць туды лося, мне падаецца, няма чаго. Все роўно там ложкі няма. Ложак ёсць толькі каля медкорпусу. Дзе мы можам паспаць тут. Але тое, што мы зараз будзем сядзець тут даволі доўга і смаліць гэтага лося, гэта 100%. Вось пытанне толькі дзе смаліць. Таму што бочка выгодная тым, што яе не задзьмуць. Яе не задзьмуць. Таму увесь гэты вось брухт, які можна спаліць, трэба туды аднесці 100%. І палкі, і кніжкі, і драўніну. Што я тут ліхтар. Таму хадзем, няхай ён тут ляжыць. Няхай ён тут ляжыць. Хадзем туды скінем. Павернемся сюды, залутаем машыны. Што па часе. Слухайце, а варта было б яго лутаць зараз, таму што зараз дзень. І колькі па тэмпературы у нас мінус 5? Не, мінус 5, вядома, не тое, што мне трэба. То бок у машыне, значыцца, акурат такія 5 градусаў машына кампенсуе. Так, сыходзім. Акумулятор. Too heavy to carry. Тут проход. А чаму тут проход, я вже не пам'ятаю, слухайте. А што, чакай, нотатка нейкая, правда? Там код нейкі будзе? Я ўжо забыўся. На паўночным зянні тут можна зайсці. Find me at the mine. Усё. То бок трэба шукаць гэтага хлопца з кодам у шахце. Ну, ўсё рано туды пойдзем. Капелюшак, добра, баваўняны. Гэта добра, не гледзячы на то, што ён у нас ёсць, тым не менш, і ён карысны. Так, ежы вельмі шмат будзе. Ежы будзе вельмі шмат. Мы тут сабе нагатуем на гады ўперад. Ну так, калі ўжо. Каніна. Неяк незвычайна выглядала тэкстурка. I've never been so hungry in my life. О, чуеце, ўжо збіраюцца, ўжо збіраюцца. Яны там, за стенкою. Застерагальник. Цудоўна было б, калі б у нас быў спальнік. Дарэчы, можа хтосьці з вас паглядзець, Філ ці Сергей, дзе тут спальнік ляжыць, калі ён ляжыць на гэтай лакацыі.
Зачынимся, каб ваўкі не прайшлі. Хадзем у медпункт. А чаму у нас, дарэчы, яшчэ... Скідай гэта ўсё. Медычная бессэнсоўна, вось гэтае... Ёсць сэнс скінуць гэтае, мы будзем з сабою пакуль што цягаць. Што мы яшчэ можам скінуць з інструментаў? Я казаў, вось гэта спатрэбіцца, гэта мы зараз заправім сабе у ліхтар, але пакуль што гэта скінем. Кніжку можна пакінуць. Вось неяк так. Вядома, гэтае. Засцерагальнік таксама, шытво таксама скідаем. І гэтае. Все гэтае можа спатрэбіцца. Кацялок. Бляшанку. Так, вядома, яшчэ гэтае трэба было скінуць у пераходнай той. Нам што, прыйдзецца ў любым выпадку туды паўзці? Колцы, нічога няма. Так, гэта турэмныя ячэйкі, так званыя, краты. Ты глядзі, ікеевская нейкая шафка. В холодильнику пусто. Так, металлическое кресло можно разбирать. Ніяких нотаток, нічого нема. Я пам'ятаю по сюжетці, ми сюди траплялі праз дах. Там було адчинене окенце. Пов'язка добра. Трошечки ежи, гэта заўсёды прыемна. Ух, ні халеры тут нема. Ось, типу, мы сюды увальваліся. А зараз гэта замкнёнае, вядома. Так, ну і што рабіць у такім выпадку? Нам спаць трэба, нам лася трэба здабыць. Нам шмат чаго трэба. О, адна засталася, дзесьці падзелася. Трэба будзе знайсці, не забыцца яе там. Заправляй. Трэба бронежилет адсюль выцягваць, але ён да халеры важыць. Так, я тут штосьці ўзгадваю, што тут ёсць бронежилет. А пытанне толькі навошта? Навошта ён мне?
Я варштат увесь проверил. Пусто. Трэба неяк пройсці паўз ваўкоў. Ну что, запальваем походник. Бо інакш тут не пройсці паўз іх. Нармалёва. Супраць пумы. Не, дык там добра дапамагаеш вогнішча распаліць. Ужо пачуў ён мяне, калі ляціць. Давай. Там жа ж супраць пумы, калі ваюеш, галоўнае распаліць вогнішча перад ёй, калі ты ўбачыў яе. Каб яна баялася да цябе падысці. Ну і ўсё, і танцаваць вакол гэтага. Вогнішча, кідаючыся ў ейны бок стрэламі. І ўсё, і такім чынам заваліць. Так, тут трос. Я памятаю, калі гуляеш на меншай складанасці, там зброя ёсць. А вось зараз цікава, што там ёсць. Ці нічога няма. Сюды не ўвайсці? Не ўвайсці. Так, вось яны ложкі, на якіх мы можам паспаць. Дарэчы, радыёстанцыя ёсць. Азіроўка добра, што ёсць. Так, мы стомленыя. І мне падаецца, што варта заняцца будзем лосем тым наступным ранкам. Вядома, хацелася б яго зараз заваліць. Адзінае, што трэба, можа на гэта зрабіць, дарэчы. Не, стомленасць занадта вялікая. Не падабаецца мне, што мы зусім ужо стомленыя. Цішэй, цішэй. Мне гэтая патрэбна была папера для фотак. Яшчэ адзін тэрмас. Чаму я не хачу з стомленасцю хадзіць тут? Таму што ў нас ХП няма. Вось чаму. Мы ўсё ХП згубілі. Пакуль сюды дайшлі. Что за шум? Капец. Ой, бля. Там яшчэ завіруха пачынаецца, так. То бок, ну, 100% мы лосі зараз не пойдзем лутаць. Зараза, згубілі запалку. Больш нічога не зрабіць. Спальніку тут няма. Я чамусьці лічыў, што ён тут нідзе і будзе. Гэта вельмі дзіўна, што на гэтай складанасці заставілі рэагенты для набояў, лепей, каб змянілі іх на запалкі альбо ежу. Ну,
Ну, як ёсць. Як ёсць. Зброі няма, а гэтае маецца. Ну што, трэба лягаць спаць. У мяне іншай прапановы няма. Нам трэба аднаўляць ХП. А што там па гэтым? Давай. 6 гадзін павінна хапіць нам вады, потым прачнемся, пад'ямо трохі і пап'ем. Ужо запалка мінусам, дык мінусам, няхай так і будзе. Так, п'ем газіровочку спачатку, а потым ужо дабіваем вадою. Здаецца, Сергей пісаў, што тут 100% мае быць. Так, я памятаю гэтае, што ён мае быць. І яшчэ паўночы, яшчэ 6 гадзін. Павінен быць ён тут. Я таксама памятаю, што ён тут заўсёды быў. Пытанне толькі дзе. Вось, мне падаецца, ён заўсёды быў у гэтым пакойчыку, які мы ўжо прайшлі. Што у нас тут? Давай посидимо 2 гадзіны. Там, дзе мы з пакойчыку, з якога мы лося забілі. Вось там ён павінен быў быць. Можа, я памыляюся. Дарэчы, я забыўся. Не, гэта трэба скідаць там, на пераходнай. А я чамусь туалет не лутаў. Вось гэта я дзіўны чалавек. На паліцах нічога няма. Бяры ваду. Гульня заныкала ўсе спальнікі. Ну, паглядзім, слухай, калі тут не будзе, сапраўды, калі мы абходзім, глядзі, у нас тут даволі шмат месцаў. Ёсць шахта, вядома, правда? Глыбокая. Што у нас па вазе 36? Асноўная гэта вада, зараз мы набралі. Ну, хадзім. Или разъею. Тут будыначак пусты, тут просто скрыня, тут можна злезці, пайсці туды. А тут, типу, я мушу прайсці і не праходжу, зразумела. Так. Хадзім, каб не хадзіць вакол наших ваўкоў. Так. Ідзем, скідаем усё лішняе на пераходнай, і нам трэба лутаць лосем. Нам трэба браць дровы, нам трэба браць неабходную колькасць паліва, кніжкі і ўсё такое. Я здзіўлены, луту няма. Амаль што ў турме. Вельмі мала, вельмі мала. Нам трэба будзе распаліць вогнішча, нам трэба будзе шмат чаго зрабіць. Так, гэтае сюды. Закрыйся. Гэтае бяром, а скідаем 88. Вось гэтае скідаем. Это ўсё мне не трэба. 60, 77. Так, здымкі. Здымкі скідаем. Папялёш сюды.
Гэтае таксама сюды. Вады зараз паскідаем на падлогу. Гаручая патрэбная, няхай з сабой будзе. Так, тут 65-79. Так. Гэта мы скідаем на праходзе, гэта мы скінем тут, хаця... Тут жа ж няма на гэтай лакацыі, наколькі я памятаю, ніякай вежы. Няма. Лепей гэта зацягнуць на іншую, дзе ёсць вежа. Кніжка ёсць. Гэта мы скінем, потым будзем лутаць, калі што. Паходнікі мы зараз. Так, перадаем. Сюды. Можа быць, яна не абавязковая. Можа быць. Так, усё. Тут усё. Трэба зараз на падлогу паскідаць. Столькі не гэтае. Гэта няхай тут сохне. Ось сюды мы паскідаем ножоўку. Гэтае мы скідаем. Сякера нам таксама не спатрэбіцца пакуль што. І гэтае. Гэта няхай будзе. Хтосьці нападзе і ўсё. З іншага боку. Ось так паскідалі. Гэта скідаем. Так, усё. Па ежы ўсё з сабою, толькі ваду трэба збіць. Так, 6 літраў скінулі. Па адзежы мы скінулі ў шафу, лекі мы скінулі ў шафу, 18 кілаў ёсць. Гэта ўсё маецца толькі 2 чамусьці галінкі. Все, ходим. Сонейка маецца, цудоўна. То можа... Не. У аблоках. На жаль, у аблоках. Так, мне падаецца, на гадзіны 2 нам трэба будзе зараз распаліць вогнішча каля лося. Каля лося, каб яго распіліць. О, тое, што я забыўся. Каб не згубіць бонус на усялякі выпадак. Кепска, што было. Ведаеце, што мы зараз прайшлі гэтыя пару памяшканняў, мы там не знайшлі ні кніжак, ні паліва, нічога. О, да рэчы, забыўся, што тут у нас маецца. Там пустэля маецца. Нічога тут не маецца. Так. Тут у нас яшчэ машыны ёсць. Ну, хаця б кавалачак блакітнага неба дай, каб мы запалку не страцілі. Так, зоймемся зараз лосем, карацей. Што у нас, 12-я гадзіна. Та ёб твою налево, мать, ну. Сюды ходим. Кинуть усё. Усё. Дзе гэты? Вась, ходи сюда. Будешь дапамагаць мне лутаць зараз. Starting to feel numb. Мерзне, дзяўчына.
Все з гэтага боку, ўсё. God, it even right about now. Так, автобус апошні. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Так, ну давай, дзяўчына. Запаліш ты ці не? Не запаліць. Так, значит, что мы робим? Правильно. Запаливаем походник. Так, не драўніна и не дрова, и не книга. Во. Come on, little fire. О, цудоўна як. Ты паглядзі. Так, и что, ты хочешь сказать, что тебе не тепло? Холера ясная. Так, я котелок там покинул. Година 39. Так, что у нас тут? 27 хвилин на тое, каб ножом расколупать. А мне падаецца, что 2 гадзіны толькі на тое, каб... Не. Трэба ўзяць сякеру. Сякеру, ножовку. Oh, I'm starving. Дзе яна, дарэчы? Дзе моя сякера? Сякера ж у мяне была, правда? Я адвлёкся на пару хвілінаў. Так, мы сустрэлі на ўваходзе на гэтую лакацыю лося. Девять хвілінак. Падыходзіць. My fingers feel numb. 5 хвилин. Так, драўніна. 2,5. Аж до гадзіну будзе смажыцца, нішто сабе. Аж до гадзіну. Давай вось так, в такім выпадку, што мы можам за гадзіну зрабіць? Калі мы разрубіць яго проста на кавалкі, распілаваць, то гэта трэба 2 гадзіны. Так, калі мы будзем лутаць яго скуру, так, гэта 40 хвілінак, 55, давай. Можна зрабіць заплечнік. Ну так, можна будзе. Вядома, калі яна... Калі гэта будзе магчыма. Так. Надвор'е ўсё ж такі. Лайновае, так. Ух, дзеўчына.
захамячила зараз кілограм лосины. Поднять, так. 2 годины. Давай ось так. 54, то буде 49, заморожено 2%. Ці нажовкаю, ці гэта нажовкаю. Давай поділяць на часткі. Погнали. Холера, бляха, нам тут спать нема где. Ну давай. Нам трэба зараз вось гэта ўсё адставіць тут. Пайсці кішкі разложыць, каб яны сохлі. Так. Сюди ежа. Твою мать, тут 22 хвилини. Так довго. Вельмі кепска тое, што ён ужо быў 46%. Тлушч скідаем. Так, і вось гэта таксама мы скідаем, каб не ціраць. 54 хвіліны, так, мішкаю. У нас вельмі мала гэтага паліва. Напэўна, мы яшчэ зробім сабе пару кілаграмаў і на гэтым усё. Так, усё. Выходзім сюды, скідаем скоро. Сюды, дзе. Вось тут ляжыць наша. Так, галінка, усё. Так, ну і тут скідаем усе кішкі. Так, вялікі плюс таго, што ў нас ёсць, гэта тое, што сыравіны для вырабніцтва ці то плашча, ці то заплечніка у нас маецца, яна будзе тут сохнуць. Кепскае з гэтага ўсяго тое, што у нас не шмат зусім. Мяса, якое мы можам зараз сабе прыгатаваць. Бо у нас нема паліва. Так, а калі ў цябе нема паліва, то вось сюды гэта адкладзем. 31 хвіліна ёсць. Ой, вось так, цудоўна. «40 кілаў мяса выстачыць на 10 дзён? Ну, хутчэй за ўсё так. Та ёб твою мать, прычапіўся. Што па надвор'і? Вецер падымаецца, нам трэба толькі дабіць да
Ось так, гадзіна 14, гадзіна 10, усё, гэтага дастаткова, каб не згубіць залішняе, маецца на ўвазе. І потым ісці спаць трэба. Ось бачыце, як надвор'е нам падсіраем. 56 хвілін да гатоўнасці, яна нам задзьмула проста. Вось такія справы. Вось такія справы. І... Ці мы зможам перанесці вогнішча сабе туды? Я ў гэтым так вельмі сумняюся. Туды маецца на ўвазе, дзе бочка гэтая стаіць. Туды меўся перанесці. Як гэтых поскудзяў абысці, каб не вытрачаць факел? Тут жа ж нема ложка, я тут не пройду. Пытанняў нема, тут цёпла, тут можна схавацца, але спаць нема дзе. О, глядзі, хто тут. Яны мяса хочуць. Яны ў траіх тут. А што гэта за лакацыя, дарэчы, дзе яны? Куды ўлезлі? Ох, трус ляжыць адзін, другі. Яны тут перадушылі трусаў, але як яны ўвайшлі, дарэчы, вось туды, дзе былі? Праз гэтыя дзверы? Так, яны прайшлі праз гэтыя дзверы, бо я іх забыўся закрыць, зачыніць. Ха-ха-ха. Падаецца, тут ніяк не прамрацца. Серьезно, да? Ось так ось. А ну подыми. I'm freezing. Придется полевать на их. Там ще один был, правда? Так, а дзе я пакінуў трусаў?
Халеры ведае, дзе я гэтых трусаў кінуў. Ну то хадзі сюды, ну. От паскуда. Вось гаўняк. Yeah, that's smart. Трэба хавацца, так. Всё. Каб не ложак, мяне б тут не было. Гарбата ёсць у мяне хоць нейкая? Да. Все, что я могу вам сказать, да. Колькі собак немытых. Перахолоджение. Так, давай-ка мы ляжем спать. Там ХП подросло. Трошечки подросло. Так. Давайте думать, что робить. Надвор'я нема. Але вельмі хочется, каб было, правда ж? Правда. Трэба сербануть зараз воды. Запалки вытрачаць такое сабе. Мясо посмажанное на двары засталося так, яно на двары. Вбачаюся, на одну хвилину адыйду. Так, па сутнасці у мяне застаецца две лакацыі тут, дзе спальнік хутчэй за ўсё ёсць. Гэта шахта і ГЭС. Правда? Правда. Да ГЭС мы можам прайсці падземным шляхам. Слухайце, ён працуе ўвогуле гэты падземны шлях ці не? Незразумела зараз. Давайте зробім так. Раз нам не пашанцавала з гэтым надвор'ем і з гэтым лосем. У нас там 1 кілаграм ляжыць на дарозе. Пасмажаны, іншы не смажан. Добра, яшчэ трошачкі у нас ХП ёсць. Гарбаты ніякай няма, вось гэта кепска. Нам варта... Што? Яна выспалася, а паўночы яна ўжо... Мы так не шмат стомленасці мелі перад тым, як лягаць спаць? Правильно разумею? Лера, мы зараз усю энергію просто сапсуем на прамотванне гэтага часу да раніцы. Усе калорыі, бачыце, ўжо чырвоныя. All I can think about is food. Где ложа? Покажи. Во.
Ну, я на гадзіну, мабыць, паспіць толькі. І ХП не аднавіць, ну... І ХП не аднавіць пасля атакі гэтага Right now. ваўка. Сядай на 2 гадзіны, адпачывай. Ну, я на паўзе паціху, бачыш, пакуль у нас няма ніякай патрэбы, яно там само па сабе расце. Світанак прыйшоў. God, I'm starving. Так, гэта ўжо, мабыць, другі ці трэці дзень, як мы намагаемся ўтрымаць. Чакай, тут сон... Не, сон яшчэ не можа быць. Як мы намагаемся трымаць сябе у добрым становішчы, каб было бонусам 5 кіляў, якія можам з сабой цягаць. Чую ветер. Так. Ветер ёсць, ветер ёсць. Добра, што ёсць хаця б неба. Ну, блакітнае неба. Гэта азначае, што мы можам сабе распаліць зараз вогнішча з дапамогай сонца, не вытрачаючы гэтая паскуда ўсё там вые. Так, а дзе тут выйсце? Ці няма тут выйсця нармалёвага? Толькі праз дах. Так, у мяса лося багата калорый, так, бо 1100, мне падаецца там. Ёсць. Адзінае, што... Так, што мяне зараз хвалюе, гэта тое, што... Мала ежы. Мала ежы. Ці ёсць у нас паліва? 12 ёсць. Лінза ёсць. Распальвач ёсць. Добра. Это значит, что мы можем распалить себе зараз вогнішча. У нас нема паходнікаў, так? Все паходнікі мы пакінулі там. І ўжо одна стрелка, дарэчы, хутка зламаецца. А нам не патрэбна, слухайце? Нам ужо не патрэбна распальвач. Вось яно што. Цудоўна. Я думаю, чаго яны аўтаматычна не падстаўляю яго. Зараз трэба уручную. Таму гэтую вагу, якую з сабою цягаем, больш не будзем цягаць. Цудоўна. Так, значыцца зараз. Мне патрэбны паходнік. Мне трэба знайсці тых трусаў. Ось так, давай. 2. То бок мы просто пойдзем зараз да таго апошняга ваўка, які носіцца там, іх 2, мне падаецца. Знойдзем трусаў, ну і такім чынам выйдзем адтуль. Слухайце, неблагія паходнікі ўсе дастала, малайчына дзяўчына. Хадзем. I'm starving. Можа падняцца туды? Слухайце, можа там спальнік? Бо звычайна тут нож, штосьці такое было. Так, even a fire couldn't change that. Зразумела, што нічога не зменіць, усё? Добра, няхай будзе. Затое мы ведаем, што тут нема спальніку, усё. Чапляйся. Кажу, чапляйся. Можна было б і ваўка залутаць, але толькі заради вантробы, а вантроба мне не патрэбна з-за таго, што з лося мы атрымалі ўжо вельмі шмат вантробаў.
Все, ходим. Где я тут кинул трусу? 2 тела. I need to find some place to escape this cold. Воўк ляжыць, ці мы каля яго недзе тут кідалі? Бляха-муха, ну. Хто? Хтосьці ззаду. А якім чынам, слухайце, вось гэтыя трусы 2 у мяне зніклі? Іх проста няма тут. Ай, бляха-муха. Do I Да. if at home warm up soon? Гэтыя глюкі 100% праваліліся кудысьці пад тэкстуру снежную. Вось так. Паела. Цудоўна. Ліхтар бяром з сабою. Трэба пайсці зараз вось скінуць гэтае мяса ласінае туды, каля іншага мяса. І мяркую, нам трэба ісці на ГЭС, на электрастанцыю, спрабаваць там штосьці залутаць. На гэтае мяса тут звонку яно будзе даволі павольна псавацца. І ўсё. Так што няхай тут застаецца. Толькі трэба ўзяць з сабою інструменты ўсе. Неабходныя. Так. Сякера, дарэчы. Таму яе не бачу. Усё? Можем ісці, правда? Так, што па вадзе? 0,55. Давай возьмем 2 літры. Шыпшына у нас же... А, во, шыпшыновая гарбата ёсць. Вось так, пойдем. Так, значыцца, зараз у катакомбы і да ГЭС. І потым адваротным шляхом сюды павернемся і пойдзем ужо да шахты. Там будзе зусім нелёгка, мне падаецца. Бо там лабірынт, па-першае, па-другое... А па-другое, там, наколькі я памятаю, напроч лабірынту даволі няшмат. Хаця не, там будзе даволі шмат, наадварот, вугаллю. Там даволі цяжка прайсці туды. Я памятаю, што быў вымушаны аднойчы нават начаваць у падножжы гары, у пячоры, там пячора ёсць. І я вось не памятаю, шчыра не памятаю, ці мы там без спальніку хоць што-небудзь зможам зрабіць. Правда, не памятаю. Ну і тут таксама, калі мы дойдзем да ГЭС, і не памятаюць, тут было штосьці са спальнікам, з ложкам. Так, гэта выйсці сюды.
яшчэ адно адгалінаванне. Бляха, пустая локация, просто ні халеры няма. Трошки драўніны. Hope nobody needs this anymore. Так, цішотка. Няхай сабе цішотка. Вазіроўка. Спальнік дай. Вазіроўку я насуню уже 3 раз на гэтай лакацыі. Што там было, падалося? Так, бачыце, тут бочка ёсць, але ніякага месца для ложка няма. Так, пайшлі ўлева, сходзім. Вугельчык. Вугельчык гэта добра. Давай вось тут пакладзем. Кидаю все. Вось так. І не драўніна, палку і вугаль. Вось так. Слухайте, одна драўніна трапляецца, больш нічога. А, ну газіроўка была одна, так. Пусто, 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 ўсё пусто. Ведаеце, калі зараз, пасля лутання гэтай лакацыі, маецца на ўвазе агулам чорны камень, і у нас усё атрымаецца, і мы выйдзем жывымі і здаровымі адсюль, нягледзячы на тое, які нізкі ўзровень у нас ХП. Так, металлобрухт, это добра. Вось, і мы павернемся. Куды ісці, не ведаю, там выйдзем ужо адсюль, напэўна, у попельны каньён. Бо у попельным каньёне павінна быць... Так, мы тут былі. Нешнасці блыты. Мы ж адсюль прыйшлі, правда? Так, мы ж адсюль прыйшлі. Просто мы там па гэтых... На кукішках пролазілі. Налево пайшлі, там на кукішках двойчы пролазілі. Ну такой антисептик. Ай божухна. У гэтай гульні антисептик увогуле не патрэбны, асабліва калі ты маеш просто доступ да моху, які вісіць з дрэў. Так, мы адсюль выйшлі. Ну то хадзім сюды. Гэта выйсце ўжо на гэс. Кедравыя дровы. Альбо драўніна проста, альбо дровы, альбо два разы трапіўся металлобрухт. Сумна. Все гэта вельмі сумна выглядае. Ну, з улікам таго, што мы хаця б знайшлі вугаль, мы можам пайсці назад у турму
гатаваць лося сабе. Гэта ўжо штосьці. Так бы мовіць, ужо не ў мінус, правда? Ух, якая струмкая. Так, тут нічога не было ніколі. Апроч сюжэту. Тут сюжэт добра паварочваў. Wonder if I can drop any of this gear. Як зараз паходнік медленно спаўзаў. Кава ёсць. Гэта цудоўна, гэта прыемна. Гэта магчымасць падкачаць зноўку гатаванне ежы. Гэта добра. А вось тое, што ў шафах нічога не было, гэта кепска. Тут пытання ў мяне няма. Унізе нічога ж ніколі не было, правда? О, кубачак. Так, выйсці проста. Так, выйсці. І тут пустеля. Просто пустеля. Ну, значится, что? Мы вертаемся назад на турму, збираем усё багацце, якое знайшлі. Увесь гэты, бляха, паліўны брухт, назовем его так. Ну і цягнемся, што? Мы, напэўна, не будзем паліць, смаліць усяго гэтага лося. Мне здаецца, што калі мы сабе прыгатуем нават 10 кіляў, гэтага будзе занадта, бо ў нас застанецца па сутнасці толькі вандроўка да шахты. Вандроўка да шахты. Мы там будзем праходзіць праз ферму, праз вагончыкі і пячоры. Ну, пячора там бессэнсоўная, бляха, я не памятаю. Ёсць эксперты, слухайце, ці ёсць у шахце магчымасць знайсці спальнік. Мне патрэбны спальнік. Давай, збірай. Так, гэта кінь. Гэта возьми. Так, рагоз. Скинь рагоз. Усё, ходим. Так, туды, не, туды. На правый бок. Ці сюды. Сюды. Так. Зараз зробім наступным чынам. Калі ўдасца, мы пасмажым сабе лося. Што па дню, сярэдзіна дня, адпаведна, мы не пойдзем. Хутчэй за ўсё. Мы не пойдзем зараз у вагончыкі і гэта як іх маць. Ну вось, калі задзьмуе нам паходнік, то гэта будзе капец. Бо там, што нас чакае? Нам, па-першае, патрэбна з сабой узяць ежу. Не ўзяць, у сэнсе, ў кішэньку палажыць. Сука. Просто. Каму там смешна?
ВРВ, бляха, паскудник, здекуется. Ай, каб тебе трасца. Так. Гляди. Мяса. Панесем яго туды. А потым знойдзем магчымасць распаліць вогнішча ад сонца, таму што вецер ёсць і сонца ёсць. Так. Так. 5 кавалкаў. 3, 4, 5, 6, нават 6. Хадзі сюды, давай апошні мех. И мы с тобой пойдем вот туда. До бочки. Каля бочки мы можем себе приготовить лося. Вось. Потым. Калі час, а я мяркую, што час скончыцца ў дні, нам трэба будзе пераначаваць. Тут зноўку і раніцаю, калі прачнемся з добрым такім запасам паходнікаў, трэба рушыць. Вось, але рушым мы ўжо ў вагончыкі на наступным стрымы. А дзе вось? Згубіўся недзе ВРВ, што здарылася? Што? Глядзіце, тут павінен быць волк зараз, бо ён мяса чуе. Во, ходзіць. А уявіце зараз бах, што ён проста праходзіць скрозь гэтую рашотку. І апынуўся тут каля мяне. Всё? Отпустила тебе, не? Так, давай, дзе ж тут можем раскласці вогнішча? Можем. Гэта прыемна, што можем, так. Будзем зараз кулінарыць. Па 2 кілаграмы запар, і нам патрэбна прыблізна 5 гадзін 5 гадзін вогнішча, каб было распаленае. Каб 10 кілаграмаў нагатаваць. 10 кілаграмаў нам хопіць на сёння. На сёння, на заўтра. І я мяркую, што мы з сабой не будзем браць, каб не правакаваць ваўкоў. Бо там іх шмат. Там больш за 10 ваўкоў на гэтым шляху да шахты. Пераначуем, калі спатрэбіцца ў вагончыках, бо там ложкі ёсць. Так, і... Сабака я што з гэтым бляху ўзяў? З драўнінаю. Я не галіну, не палку ўзяўся распальваць. Так, трохі вады ёсць. Ты схавай. Дадаем паліва. Давай спачатку вось гэта ўсё непатрэбнае. Кніжку, вядома, трэба спаліць. Так. 2 гадзінкі, выдатна. Так, ты сюды хадзі. А, дарэчы, слухайце, а чаму б і так? «44 кедравыя ці яловыя. Хто больш дае?» Ветер-то стих. Продавай. Давай смажыць тут вось на вогнішчы. 1,47. То бок мы літрык вады сабе яшчэ прыгатуем. Так, гадзіна маецца. Гадзінка ёсць у нас. Давай сюды збіраем.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Что ж так, 32 хвилины, ось так. 36. Did he eat trees? Isn't gonna. I'm gonna eat a tree. Усё, гэтая чвэрць адсюль сыходзіць. Гэты тлушч таксама адсюль сыходзіць. Добра ўсё. 27 хвілін, 28, добра. Што ў мяне ёсць? Чакай, трэба папіць. Вось газіроўка. Вядома, гэта добра. Што мы можам прыгатаваць тут? Шыпшыну. Ажно на 30 хвілін, а я магу 18 хвілін, так? Значыцца толькі адное. Так, надвор'е пакуль што спрыяе нам, каб прыгатаваць гэтага лося. Wonder if I can drop any of this gear. Так, 2 кавалачкі ёсць. Сорок 48 хвілін. Ну, то не ведаю, пакуль што няхай стаіць. Так, тут 1 гадзінка, і мне трэба, каб было 2 гадзінкі, правда? Вось так. Будзе 2 гадзінкі. Крумкачы лётаюць там над ваўкамі гэтымі. Вось шкада трусаў няма, слухайце. Каб трусы былі? Пайшлі пашукаем. Можа, неяк знойдзем. Ішоў вон. This pack is getting kind of heavy. Затое зараз крумкачы натрусяць мне там пер'яў даволі шмат. Трэба пад ногі сабе глядзець, вось так ісці. Ты гэтае самае. Зараз будзе порціць мне тут настрой. Пад ногі глядзець, каб калі яны пад снегам, можа недзе індыкацыя з'явіцца. Can you eat trees? Так, ось тут ще один. Іх тут колькі, до речі. Ваўкоў гэтых. Жывых я маю на ўвазе. То мне падавалася, што ён адзін. А выглядае на тое, што яго тут іх 2. Нема? Слухайте, под ногами нема. Трусы зникли наўпрост. Просто зникли. О, цікаво, до речі, а як там бачно вогонь, калі ён... А, там же ж вогнище у нас распалене. На вулиці, яно і бачне.
Адчыняй і зачыняй. Каб не лезлі. Неяк так. Неяк так. Што у нас 25 хвілін засталося? Ось так, смачно. Так, вось чого він до мене чаплявся. У мене у кишенях 2 кавалки м'яса лежить. Так, отъедаемся, напиваемся, идем спать и раніцай выходим отсюда, вось, з гэтай базы, так назовем гэта. Так. Ну, гэта трэба пакінуць у нас, дарэчы. Вось зараз пакладзем яшчэ мяса, пойдзем туды на КПП. На КПП і возьмем шыпшыну, прыгатуем сабе ўсё, што магчыма з гэтай шыпшыны. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як я гэта забыўся? Што мне тут не хапала паліва? І такое бывае. Слухайце, выпадкова пайшоў паглядзець, як там справа, і на табе. А чаму у нас плюс по ХП пайшоў? Ад чаго? Сытасць! Оу, цудоўна! Ёп твою налево! Ось гэта зараз суперскі. У нас бонус. Супер. Мне гэта і трэба было. Так, гэтыя сюды. Один сюды, другі у бруха сваё, у жывот укінуць. Цудоўна, так. 7, тут 2 хвіліны. Так, што у нас па... Ага. Нас даволі шмат. Няхай сабе. Яно тут застаецца, дарэчы. Тут гадзіна. Але можна накінуць палку. Угу. Вось так. Хадзем, забяром шыпшыну. Усё, што неабходна будзе распрацаваць зараз, разбіць. Палку гэтую таксама збяром. Так, скуру пакінуць на прасушку ці з сабой бярош? Пакідаю тут, няхай насохне. У шахту браць не буду. Мне падаецца, гэта не варта. Так, усё вось гэтае, што мне трэба, мы збіраем. Бач, яна сохне тут 20% ўжо, супер. Так, шыпшына ўсё, скуру ўсё, гэтая на тканіну перапрацаваць, соль няхай застаецца, мы ўсё роўна сюды будзем вяртацца, калі што. Мы сюды будзем вяртацца пасля ночы. Ну, пасля таго, як у шахту сходзім, мы сюды павернемся, забяром усё, што нам неабходна, вось гэтую скуру і гэтак далей. Калі яна высахне, то можа стацца так, што мы затрымаемся тут яшчэ дзеля таго, каб зрабіць сабе заплечнік. І гэта будзе яшчэ 5 кілаграмаў нам. Так, 53, 50 хвілін. Так, і што па вадзе ў нас? Па вадзе ні халеры няма. Таму нам трэба зараз будзе яшчэ вады прыгатаваць сабе. Лепш падаймі, што каб пачнулася прыгатаванне. Так, ты зараз пра што? $15.46. Так, шыпшына. Шыпшына, паўгадзінкі
Давай 15 хвілін одну приготуємо. А зараз буде треба приготувати як гарбату. 23-22. Так, тому ми скидаємо дрову, ось я Вова. 2 годинки, добре. І гарбату треба приготувати, і води собі напарити треба. Кава. До речі, у нас з'явилася кава, це вельми важно. Бо у нас, мені подається, на які у Попільному каньйоні, коли ми пойдемо туди, там шмат по гэтых треба поузати по тросах. Ось так, літрик. Так, а тут ми зміщаємо гэтае, і ми робимо шипшину. Усё. Так, то бок, глядзі, які план у мяне. У нас ёсць 1, 2, 3, 6 кілаграмаў мяса. Завтра я з'ем 1, калі будзем выходзіць, і пойдзем спакойна сабе да шахты. Там па дарозе, магчыма, штосьці яшчэ знойдзем, з'емо, не знойдзем, будзем пакутаваць вось на гэтым равозе, які ёсць, 25 нам хопіць. Так, потым ўсё там залутаем, вагончыкі, пячор там нічога няма, а вось, але галоўнае, каб на дворе спрыяла. Так, колькі ён гатуе? 12 хвілін, а нам трэба ў той самы час тузаць гэтую шыпшыну тут. Вось, і павяртаемся сюды. Ужо адсюль мы вырашаем, куды ідзем. Я так мяркую, што у нас кулінарыя 4 ўжо. 59 хвілін, добра. Добра. П'ять. Давай яшчэ. Усё? Так, усё. Тканіны 7, значыцца, мы просто готовим. Так, зараз кава пайшла ўжо. 21, но нам трэба усё роўна яшчэ на гадзінку, так? — 53 хвілінки павінна хапіць. Так, а калі ты быў малым, бацька часта рабіў чай з шыпшыны, спачатку круціў носам, а потым сапраўды спадабаўся. А я, дарэчы, вельмі няшмат піў у сваім жыцці з шыпшыны, бо не ведаю, як у вас, але ў маім дзяцінстве хутчэй рабілі з маліны. Я не пра ягады, я сапраўды пра кусцікі маліны. Вось, і з галінак вішні. Оу, дзякуй за рэйд. Хто там приляцеў? Энгрэ Раліф, вітанышкі табе. Дзякуй табе, шаноўны мой. Мы таксама ўжо збіраемся, бачыш, на ноч. Пуценька. 26 хвілін, да закіпання 12 хвілін. Таму вось такія справы. Што па вадзе? 0,68. Усё. Мы збіраем усё гэтае. Падняць. 15 хвілін можна вось так зрабіць. Ой, чакай, што гэта я раблю? Ідзем. Усё. Мы гатовы ісці. Зачыняй за сабой дзверы, каб гэтая ваўчына сюды не сунуўся.
з ягад шыпшыны незвычайна, але табе спадабаўся. Я, мабыць, пару разоў толькі ў жыцці піў, не скажу, што найсмачнейшая гарбата з шыпшыны, але добрая. Бо насамрэч у маім жыцці быў такі унікальны досвед ось на пачатку 90-х гадоў, калі шмат чаго было ў дэфіцыце. Усе разумеюць, я спадзяюся, і памятаюць. Вось. І у той час вельмі шмат, я асабіста быў, калі быў малы, збіраў ліпу, так, то бок кветкі гэтыя, потым высушваў, і гэта ўжо выкарыстоўвалася зімою як гарбата, так, запараная ліпа. А самае незвычайнае, паўтаруся, гэта тое, што мае знаёмыя, яны рабілі гарбату з лупінаў мандарынавых. То бок, купляеш мандарынку, лупіш яе, вядома, з'ядаеш яе, а лупіны высушваеш. Вось. І потым ты іх запарваеш сабе ў імбрыку. Вітаначкі, Пурбай, вітаначкі, выбачаюся, Патата, вітаначкі, Мета Егор, вітаначкі, усім шаноўным, усім вам шчырыя вітанкі. Мы забойцы, мы забіваем мастачак усім чатам. Навошта? Ліпа, так памятаю, але я п'ю яе толькі пры хваробе. А яна ж вельмі такі, я б сказаў, непрыемны мае смак, як на мой погляд. Ну куды ты кінула, ну? Ось нехай тут гараць. Непрыемны смак, такі, я б сказаў, травяны. А вось водар у яе проста шыкоўны. Вось як на мой погляд. Так, шаноўныя, план які? Паўтаруся, мы лягаем спаць, на гэтым захаваемся. Працягнем мы на наступным тыдні, бо мы пойдзем далёка-далёка у шахты. Калі спатрэбіцца на шляху да шахтаў, мы будзем начаваць у вагончыках, там ёсць ложак. Нагадаю, што мы так і не знайшлі сабе спальніку. Ёсць адчуванне у Філа. Зараз і у мяне, што гэтае захаванне, яно багнутае, і проста немагчыма, каб тут не было спальнага мяху гэтага, без якога нам вельмі цяжка перасоўвацца па лакацыях. Некаторыя лакацыі, падкрэслюю, немагчыма прайсці без спальніку, па сутнасці зайсці паўсюль, каб апынуцца ў кожным закуточку. Вось, і такім чынам нам прыйдзецца зрабіць яго з медвежай скуры. Трэба Міхалыча валіць, нават двух. Каб зрабіць мех, мне падаецца, там 2 патрэбна. Але прыйдзецца, так, прыйдзецца. Выходзіць на тое, што прыйдзецца. Трэба будзе пайсці ў лакацыю, дзе ёсць як мінімум 2 медведзі, а лепей нават проста схадзіць у цешную даліну. Там іх 3. І проста высцяжаць і заваліць. Адзінае, што там на спальнік 2, так. Наколькі я памятаю, я магу памыляцца, я не ведаю шчыра, давай паглядзім. Можа тут ёсць. Гэта у нас упрыгожванні усялякія, гэта не тое, гэта у нас прылады, гэта не тое, павязкі не тое. Чакай, дзе ж гэта было? Мне падаецца, трэба да варштата дапаўсці. Гэта палепшаны, так, гэта не тое. У мяне вось гэтага няма, разумееце, спальнага мяшка. У нас няма яго, трэба будзе рабіць з медведзем. Хутчэй за ўсё, вось пакуль што выглядае на тое, таму што мы залаталі 2 лакацыі, дзе ён павінен быў быць, і у гэтых месцах на футра трэба 2. На футра трэба 2. Чакайце, а дзе? Я пралістаў ці што? Бо я бачу, што заплечнік ёсць. А нічога больш няма. Ну так, хутчэй, глядзі, 2, усё добра, памятаю. І 6 вантробаў, і 2 скуры.
Так, а медведяў мастакоў забіваць не трэба. Не, это Егор. У нас, мне выдаецца, толькі адзін мастак ёсць на твічы, гэта магільшчык Рэйван. А то мы можам. Выбачаюся. Так, усё, хлопцы, шаноўныя. Лягаем спаць на 6 гадзін. Так. Спачатку зараз выпім што-небудзь, каб у нас нічога не было чырвонага. Мы адхільваемся. Мы добра тут усё зрабілі. Аднаго толькі ваўка пакінулі, які нам тут... Чуеце, гэта цудоўны гук завірухі. Нам трэба 4 медведя будзе забіць. Але гэта на наступным стрыме, нагадаю. Так. О, божахна. 13 ралів прывёў і 18 зараз маецца ў мяне на твічы. Усё, на гэтым мы скончылі. Пачнем мы, як бачыце, з сустрэчы раніцы. Вецер сціх, гэта азначае толькі адное, што завіруха скончылася. Вось, я зычу вам усім вельмі добрага настрою, вельмі добрага дня. Тым, хто на твічы са мною зараз, мы паспрабуем кагосьці знайсці з нашых. Ліл Зорка, чаму б і так? Пойдзем да яе ў госцейкі, так што не забывайце, ніколі не забывайцеся падтрымліваць Украіну вольных беларусаў. Вось, мы з вами пабачымся заўтра на танках зранку. Зранку гэта азначае прыблізна там а 11 у дзень, мабыць, а 10 нават. Вось. Так што пабачымся, не развітваемся надоўга. Усім пакуль. І усім вялікі дзякуй, што былі сёння са мною.